Вітаюсь і показує Радіо Свобода. Калиновский. Наша камера, усталяванная на пляже кинотеатра «Костричник» у Менску. Это место сбору традиционной акции на День воли. Традиционной оппозиционной акции на День воли. Мы бачим, что на эту хвилину за 7 хвилин після початку збору вже зібралося некілька сотень чоловік, шмат біло-червоно-білих стягов, українських стягов, шмат лозунгів і транспарантів. Люди вже вигукують «Живе Білорусь», співають пісню «Погоню». Ось, надвор'я добре, тепло, хоч крихочку пахмурно. Ось, шмат знайомих тварів я тут бачу на пляцовці біля кінотеатру «Костричник», політики, молодіві активісти, але вельми шмат молоді, я б сказав. Неглядячи на те, що були некоторих побоїв, године буде малая явка, виглядає, що не тільки тут пенсіонери, але шмат молоді, студентів, ну і активістів. Демонстрировать свое ставление до национального белорусского свята, а так само продемонстрировать солидарность с Украиной, бо это одна з тем заявленной акции. Але перш позднее хочем поговорить с удельниками, с организаторами этой сегодняшнего свята, ось, у приватности с Алексеем Янукевичем. Але перш за все я хотел покликать до меня вельми погоня. Я поки що тільки прийшов і не ведаю, як буде це все далі, але те, що збирається тут шмат людей, це вже мене радує. Ось, справді, ми заснували наше Іркутське товариство Білорусі в 1996 году, и у хуткости заставали молодежный клуб «Крывичи». И одной из наших головных было метод – это вывучение исторической спадщины нашего белорусского народа. И тому такая подея, как обвящение Белорусской Народной Республики, для нас это вельми значная подея. И мы завжди в Иркутску ладили вечерины историчные, присвяченные этой дате. Ось. И тому я, безумовно, коли упершиню так отрималося, що я за довгий час приїхав в Білорусь, якраз у цей час. Ну і тому, безумовно, я вирішив, що мені обов'язково треба прийти на це мероприятие, на це свято. Віншуємо вас со святом. Дякую. Скажіть, як там живуть російські білоруси у Сибірі? Як вони зараз відчувають, ну, в умовах певної, я б сказав, такої національної нетерпимості відносно українців в цій війні, як розпочалася? Чи нема, скажімо, агресивного ставлення до інших іншородців? Ведаеце, трохи з'явілося. Вось, сапраўды, гэта, безумоўна, не основная маса, але ёсць такія радыкальныя нацыяналістычныя об'єднання, які починають уже ставитися до всього такого проявлення національного патріотизму у білорусів, або тим більше українців, вороже, так доволі вороже. І навіть мені вже здарення, коли ми розмовляючи між собою на білоруській мові, ви визиваєте такі некі негативні реакції від жихарів молодьових таких ось города Иркутска. Але все ж таки в основному нас уже всі шмат ведають, що ми культурна діаспора, що ми проводимо такі годні свята. І, в принципі, більшість жихарів Іркутська становиться до нас. Ну, а як ось білоруси Іркутська ставляться до українців? Чи є прояви солідарності тут, на этой пляцовці? Ви ведаєте, що ось одну з активісток у Сибірі українських зеленкою облили недавно? Я про гэта не чуў нічога, на жаль, але насамрэч у нас ёсць таксама ў Іркутску і украінскі цэнтр. Правда, яны зараз трошки зацішыліся, амаль што не праводзяць ніякай працы. Ось, але мы падтрымліваем з імі добрыя стасункі, і калі было свята горада у 2014 годзе, у пачатку чэрвеня, то са мной раіліся над украінцы, ці трэба ім ісці з жоўта-блакітным сцягам у дзень горада па вуліцах, прыняць удзел у шэсці. Я ім раю, што трэба прыняць удзел абавязкова, калі што мы падтрымаем. Яны таксама, правда, сабралі мала людзей, але ўсё роўна яны знайшлі ў сябе моц, каб прайсціся у агульнай калодзе сярод іншых нацыянальных культурных аб'яднанняў. Ну і ваше пажаданне, ваше віншаванне да іншых беларусаў, да беларусаў, якія жывуць на сваёй бацькаўшчыне, ад беларусаў дыяспары. Ведаеце, для мяне здаецца, мы там у Иркутску живем, для нас самое галоўнае гэта вывучаць нашу гістарычную спадчыну і вывучаць і размаўляць на народнай беларускай мове, таму што гэта наша адметнасць, гэта самае галоўнае. І таму я, дарэчы, таксама збіраюся тут, замаўляў нават плакат, што беларуская мова адзіная дзяржаўная мова. І вось мне хацелася б сказаць усім беларусам, якія жывуць у Беларусі, вывучаць нашу родную беларускую мову і як мага
больш паказваць нашу адметнасць, бо ў нас вельмі вялікая цудоўная гістарычная спадчына, і яе трэба ведаць, яе трэба даводзіць. Вось мы там у Иркутску гэта робім, нас ведаюць, мы праводзім розныя мерапрыемствы і святы і гэтак далей. Я думаю, што і тут у Беларусі гэта таксама можа быць адным з такіх нацыянальных каштоўнасцей, якіх трэба падтрымліваць і развіваць. Дякую вялікі. Олег Рудаков быў з намі ў жывым эфіры Радыё Свабода. А зараз у нас ёсць магчымасць паглядзець на гэты плакат, які хоча і будзе трымаць цягам гэтага шэсця Олег Рудаков. Вось. Так, сімпатычны плакат, і мы бачым Лёніка Геніка Лойку, які напісаў гэты плакат, і які будзе, які ёсць такім вялікім змагаром за беларускую мову, за тое, каб яна была ў школьніцтве. Каб яна была развівалася ў школьніцтве, ён праводзіў пікеты з аналагічным плакатам каля школы, дзе вучацца яго дзеці, і быў за гэта затрыманы і быў пакараны судом. На одну хвіліну сёння. Ну, са святам, па-першае, і скажыце, што канцэрваць, апрача таго, што трэба берагчы беларускую мову? Самая галоўная беларуская мова, я на гэтым толькі засяроджваюся. Гэта мы падрыхтавалі для сябра з Сібіры. Самае галоўнае нам, я лічу, гэта... Свята 25 сакавіка, не дзень незалежнасці, дзень волі. Так, гэта і ёсць. Мы кожны дзень не можам насіць сцяг, там, вот такія лёзы, а беларускую мову можам насіць. Так што гэта вот самы такі шчыры атрыбут беларушчыны, беларуская мова. Дякую вам, вялікі Генік, яшчэ мы пабачымся, яшчэ будзем магчымасць падчас трансляцыі. А зараз я хацеў бы падысці да старшыні Беларускага народнага фронту Алексея Микевича. Ён заяўнік сённяшняй акцыі. Ну, скажыце, калі ласка, Алексей, па-першае, са святам вас вітаю. Дякую, узаемна. Скажыце, вашыя перамовы з уладамі скончыліся тым, што быў перанесены час на 15 гадзін замест 18. Акцыя крыху зрушылася па часе. Не чакаеце вы, што гэта горш будзе? Натуральна, гэта не вельмі зручна, але мы бачым, што людзі сабраліся. Ужо бачна, што людзі ёсць, і гэта самае галоўнае. То бок акцыя атрымалася. Ужо зараз можна сказаць, што людзі прыйшлі. І гэта самае галоўнае, і дзякуй Богу. Хаця, натуральна, калі б час не быў сунуты, мы перакананыя, тут яшчэ было больш людзей. Ведаеце, вот у Менску все-таки улады дазволілі, то людзі прыйшлі, але па рэгіёнах фактычна нідзе забаранілі. Як гэта можна патлумачыць, як вы сабе тлумачыце? Людзі імкнуцца працягваць улады, выбачаюся, імкнуцца трымаць людзей і грамадства пад кантролем. І ў Менску, у тым ліку і дзеля міжнароднай супольнасці, важна ім паказаць, што вот, ну, бачыце, мы тут дазваляем нешта, і можа быць такі сігнал ускосны Пуціну накіраваць, што вот паглядзіце, ёсць тут у нас нацыяналісты больш горшыя за Лукашэнку. Але пры гэтым улады абсалютна не збіраюцца выпускаць з-пад кантролю всю сітуацыю ў краіне, і гэта вельмі яснае пасланне. І перанос часу святкавання на менш зручны ў Менску і забарона ў рэгіёнах. Скажите, якія асноўныя мэты? Вось я бачу тут, апрача беларускіх нацыянальных сцягаў і украінскія, сцягі еўразвязу, плакаты. Это не толькі акцыя да Дня незалежнасці, але яшчэ і акцыя салідарнасці? Безумоўна, безумоўна. Гэта акцыя абароны беларускай незалежнасці і акцыя салідарнасці з Украінай. Таму што у беларускай і украінскай незалежнасці вораг адзін, гэта крамлёўскі імперыялізм. Сёння украінцы плоцяць вельмі вялікую цану за тое, што яны змагаюцца, абараняючы сваю незалежнасць, сваё права самім вызначаць свой лёс. І, натуральна, салідарнасць у гэтым пытанні з народам Украіны сёння прысутнічае. Гэта ёсць адной з асноўных тэмаў акцыі. Няма нікога гасцей з Украіны ці з іншых дзяржаў? Мы былі акцыі з украінцамі, яны сёння ў Кіеве. Некаторыя ладзяць акцыю салідарнасці і падтрымкі беларусам. Аднак у іх хапае сваіх справаў, і гэта цалкам зразумела, то бок мы ні ў якім разе не крыўдзімся.
яны вырашылі, што яны вось праявяць салідарнасць праз тое, што ў Киеве сёння адбудзецца акцыя. Ну и так коротко, значит, от 16 выходим 6. Так, 6 рушыць о 16 гадзіне па вуліцы Сурганова у бок плошчы дружбы народаў. Ну, што тычыцца мітынгу, мы будзем абмяркоўваць, магчыма, у нейкім скарочаным фармаце пройдзе мітынг сёння, таму што, ну, як вы ведаеце, у гуртоў, якія пленавалі выступаць, троху памянялася сітуацыя, яны на сённяшні момант не будуць мець магчымасці выступіць, ну і ў адпаведнасці з гэтым мы будзем карэктаваць пляны па мітынгу. Магчыма, будзе вельмі кароткі мітынг. Так фактично ніяких нечаканностей, ніяких, чого ви планували від початку, ніякого там оздоблення, більш святочного не тримається, все буде вельми традиційно. Ну, я не лічу, што традыцыйна гэта кепска. Наадварот, з'яўляемся прыхільнікамі традыцыі, у тым ліку якраз 25 сакавіка гэта традыцыя беларускай дзяржаўнасці і традыцыйна мы і адзначаем. Дякую вам вялікі, са святам яшчэ раз. Са святам. Ну а мы працягнем нашыя гутаркі, працягнем знаёміцца з людзьмі, сустракацца з людзьмі, якія, давайте мы паглядзім, якія ёсць транспаранты, сцягі. Заўважана, што людзі у вышыванках многія апрануты, многія трымаюць балёнікі з пагон, маленькія бела-чырвоныя цяжкі. Ну і можам зараз пабачыць вялікую колькасць транспарантаў. Што за бульба без укропа? Гэта, значыцца, такі як бы транспарант украінцаў і беларусаў. Годзем леці ў паневерці, гейда сонца, гейда зор. Янка купала Беларусі, Европу, мы европейцы. Ну, як бачым, арганізатары попросілі удзельнікаў не прыносіць на акцыю не летась кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вот. А такіх і няма, скажем, больш пазітыўныя. Крым Украіне, шчасце у Крым краіне. Яшчэ адзін такі транспарант, які таксама падтрымлівае украінскую тэматыку. На гэтым мітынгу транспарант «Што за бульба без укропа» і у прыгожай вышыванцы і пагутарыць з ім, калі ён не супраць будзе. Добрый день. Скажите, калі ласка, со святом вас. Як вас зовут? Меня зовут Валерий Клиновский, мы радио «Свобода», ведем трансляцию. Леонид Кулаков, Европейская Беларусь. Компания Европейская Беларусь. Слуцкая? Слуцкая. Так само. Вы пришли, апрача того, что вы кажете, а ваши, вот вы в Слуцкім районе? Ясминска. Ясминска, да? А ваши сусіди, знайомі, кола людей, які, як это? Шмат поддерживает Россию. Меня называют бандерасом-фашистом. Чому? Беларуси, раптом, інша... Работают. Не они пришли на землю России, а Россия пришла на... Ці може погрожати Білорусі подобне, що твориться на Донбасі? Думаю, да. Думаю, да, потому что сейчас идет усиленная пропаганда российская супротив Беларуси. Именно не сподобается наш кашкашколи вышиванки. Идет усиленная борьба за мозги белорусов, как бы они перешли на российский бок. Дякую вам великі за святом. Ну, у нас ще є магчимість поглядіти. Може, новий з'явилися які додаткові плакати. 6 почнеться хвилин. Тому ми протягнемо з ким-небудь ще розмовляти з різними цікавими людьми, які прийшли сюди. Ось. Лукомских кашталанов стоят вельми цікавые люди. Ага. Ну вот мне кажется, что есть такие Лукомские и Кашталанов, где они, до речи, представники полка спецназу Менш... Не полк спецназу, уже ОМОН. А полк ОМОНу, да. Ну, есть, конечно. Я это одразу мусил бы сказать, что тут есть милиция, есть саперы внутренних войск, есть минеры, есть хуткая допомога, так сказать, улады подрыхтовалися до того, как сустрэць оппозицию належным чином. Я тут бачу нават керівника полка ОМОНу, Менского ОМОНу, які затрымліваў мяне 9 траўня, калі пачынаўся чэмпіянат свету у Беларусі.
Вось, так што увагай не абдзеленая гэтая акцыя міліцейская. Ну, гэта традыцыйна, гэта якраз сумнявацца ў гэтым і не даводзілася. Я зараз хочу попросіць на інтэрв'ю маладого чалавека, які прыйшоў на гэтую акцыю у чырвона-белым шаліку і жоўта-блакітным сцям. Як вас зовут? Егор. Егор, скажите, вы студент, школьник? Нет, я работаю. Вы працуете, а кем, где? Плиточником частной организации. Ну, скажите, вот вы пришли для чего, и кто вас покликал, откуда вы доведались? Доведался с интернета, с групп белорусских. Ну, решил поддержать как нас, так и братьев-украинцев. А где вы взяли всех украинцев? У меня друг с Харькова. К нему ездил праздновать Новый год, там и купил. Вот в Харькове что вы бачили? Какая там атмосфера? Вас что-нибудь удивило? Очень классный народ. Очень удивило то, что нет милиции на каких-то праздниках. Нигде, никого, все культурно, все красиво. Нема там фашистов? Нет, и бандеровцев тоже. Скажите, ну а вы ведаете, что такое 25 сакавика, что это за день, что отбылось? Да, Белорусская Народная Республика. Что там она приняла? Вот это не помню точно. Она объяснила свою незалежность. Незалежность, ну, день створения, так сказать. Да. Долго она изнавала? Не очень. Скажите, с каким годе вы школу закончили? В 10-м, по-моему. Что-нибудь вам говорили в школе про Белорусскую народную службу? Маловато. Амаль ничего. Ничего не дали. А про что больше говорили? Ну, больше писателей, так, более-менее там и то. Ну, так, как сказать, по вершкам. А як вашим осяродкам моладзь цікавіцца палітыкай, тым, што адбываецца в Беларуси, Украине, в России? 50/50, в основном все совсем пофиг всем. И некоторые, к сожалению, за Россию большинство. Большинство. А як вы с ними контактуете, не сваритесь? Не разговариваем на эту тему. С теми, кто смотрит телевизор много, не о чем говорить, не считаю. Дякую вам велике. За святом. Представники старейшего поколения и молодейшие кажут, что, конечно, белорусы у великой ступени находятся под уплывом российских телеканалов. Ну, щиро кажучи, я стараюсь сам позбегать глядеть эти телеканалы. Яны напруживают. Есть и іншие альтернативные сродки массовой информации. У тим ліку і телевізійне, і в тим ліку Радіо Свобода. Сайт Радіо Свободи, що я закликаю вас глядіти нашу, в першу чергу, наш сайт і наші телетрансляції, які час від часу бувають на сайті Радіо Свобода. На тим боку ми чуємо, люди запіяли пісню. Это Ляпис Трубецкой. Одна из песен, популярных песен гурту Ляпис Трубецкий. Молодь любить сапраўды гэтыя песни. И это уже не первый раз, когда на таких акциях, апрача погони, мы выйдем шильными родами и гучать песни сучасных гуртов, тым ліку Ляписа Трубецкого. Быки скачут по краине, топчут рушники, копытами в глине скачут по дворах, отчиняют хаты, кто не поховался, будет виноваты. Эти быки мають свою правду, їм не треба сонця, землі їм багато, їм весни не треба, їм зими погоди, а піхоти спав, не течив, не Мы можем зауважить, что песни вельми организованная группа спевая молоді. Яны раздали. Сонечка мне подарил Павел Беловоз, директор арт-сядзібы Менской. Які ваші секрети, що ще цікавого, ваша суполка?
Это ваши активисты, сябры? А это просто люди подхопили. Адмыслова вось падрыхтавалі такі спеўнік з 5 песень. Тут і грай таго ж Міхалка, і пагоня Богдановича, і наш сцяг Никляева, 5 песен. І прапануем людям вось разам сёння спяваць і раздалі ўсім, хто гэтыя спеўнікі. Ну вось першая спроба, здаецца, атрымалася. Плюс давалі такую паштовачку, няхай жыве сайту Інтэкспрэс. І ён вось дазволіў нам растыражаваць гэты скан. І мы таксама вось такія зрабілі паштовачкі, усім іх дорым, так бы мовіць, ну, каб пацвердзіць, што это все ж таки звязана з Беларускай Народнай Рэспублікай, з гісторыяй. Таму вось гэта адна з нашых ініцыятыў. Плюс мы яшчэ прынеслі стужкі, ўжо ўсе іх разабралі, якія у нас былі. Таму вось такія. Ну і файна, што іх людзі падтрымліваюць. Ведаеце, даволі шмат моладзі зараз тут сабралася. Я б сказаў бы, большасць людзей. Не працуе все ж таки студэнцтва, там шкаляры, і ну і файна. І мы там вялікую працу праводзілі ў інтэрнэце, заклікалі, каб людзі, каб моладзь прыходзіла, там, каб рабілі селфі, посцілі ў Інстаграм, дадавалі хэштэг 25 сакавіка. Дарэчы, усіх, хто не прыйшоў, хто сочыць, хто хоча павіншаваць адзін аднога, мы заклікаем гэта актыўна рабіць у сваіх сацыяльных сетках і дадаваць хэштэг 25 сакавіка, ну, каб больш людзей бачылі, што ўсё ж таки сёння у нас свята. Старэйшыя, скажем так, генерацыя удзельнікаў этой акцыі, скажем, палітыкі, заяўнікі, яны хочуць правесці гэта в традыцыйным ключы. Яны лічаць, што гэта не в этом нічога такого ўжо кепскага няма, што традыцыйна адбываецца акцыя. А вы, напрыклад, і вот людзі, якія весялей, каб было цікавей прыходзіць на мерапрыемства, каб людзі, якія прыходзілі, не проста прыходзілі там пастаяць, паматляць сцягу судна, а каб паспявалі песні, там тую ж стужку параздавалі, можа быць, нават карагоды павадзілі, народныя песні паспявалі, каб адчувалася сапраўды вось такое і было пачуццё свята. Так, карагоды у нас яшчэ наперадзе. Што это файна. Вось бачыце, скакаць будзеш? Я скакаць не буду, я на працы. Что там на тебя? Оператор моих претензий. Это часто было. Ну, мы по тягам. Можно с вами поговорить? Нет, можете вы спуститесь, я поднимусь. Добрый день. Вы так, можем так сюда только станем, как было бачно. Вы так опранутый, як боец добровольчего батальона. Я стрейболист. Ну, это моя повседневная одежда, по сути, потому что она практична, удобная, и, в общем-то, я, по сути, отказался от гражданского варианта. А это стрейтбол? Стрейкбол? Да, это активный отдых. Скажите, а чему вы взяли украинский стяг? Потому что я украинец. Откуль? Сначала из-под Полтавы, потом жил в Крыму, а потом приехал сюда. Скажите, вот, коли ласка, ви бачите тут і інші зі стягами, і в білорусами сутикаєтеся. Ці білоруси достатково проявляют, скажем, солидарность один на дом с украинцами, скажем, с вами. Да, мы братские народы, я считаю. Дело в том, что я живу уже здесь 10 лет. Ну, я считаю, что мы больше братские народы, нежели с другими восточными соседями, может быть. Не будем показывать пальцем. Да. А то, что отбывается на вашей родине, як вы это особисто переживаете? Очень плохо, потому что я считаю, что это оккупация, прямая агрессия, и я считаю, что данные действия невозможно в нашем цивилизованном мире. Я считаю так. Когда соседи, на которых рассчитывали в качестве охраны в случае нападения третьей стороны, сами выступают агрессорами и провоцируют, это неправильное действие. Когда было ядерное разоружение Украины, Россия и США выступали гарантами мира в Украине. И тот факт, что сейчас одна из этих сторон сама развязала войну, я считаю крайне негативным фактом. Вот, мое мнение. А вот как вы оцениваете позицию белорусских владов Александра Лукашенко вот в этом конфликте, скажем?
Я не считаю, что... Не миротворец? Нет, не миротворец, он... Это отдельная тема, можно так сказать. Добре, ну і почне питання хотів задати. Ви видите, що в Україні шмат людей носять от таку форму, як ви, тільки по іншій причині. І ще бронекамізельки носять, і собралася велика. Коли в Білорусі, не дай Бог, ніж такое, ці підніметься, ви бачите, така кількість волонтерів, добровольців, ці громадянська супольність настільки развита чи ні? К сожалению, мне кажется, что не поднимется. Будут люди, которые будут готовы дать свою жизнь, но многие все же больше себя чувствуют славянами, и некоторые даже говорят Кирилл, то, что я русский, нежели, ну, несмотря на то, что у него паспорт, то, что он должен защищать свою страну на сторону своей страны. Дякую вам велике. Со святом вас. С Днем воли. Ніхто не чекає, і ти не чекаєш. Дякую за броню! Ну, а гэта ўжо спявалі гурт «Молодість» спяваў песні НРМ. Як бачым, спевнікі, якія раздаюць прадстаўнікі арцядзібы, спатрэбіліся, людзі ахвотна далучыліся да спеваў. Раздавалі. Ну, давайте вам будете спяваць? Тады вярыце. Ну что, пройдем крыху далей и поглядим. И вот люди дают интервью польскому радио, журналистов сапраўды шмат, розных телеканалов. Вот Олесь Лагвинец, вот. Со святом вас, Олесь Пашкевич, и вас со святом. И кто это? Богдан? Витаю, Богдан. У тебя украинское имя, а тебе белорусское? Белорусская. Белорусское. Что это за свято, ты ведаешь? Угу. Какое? Воля. День воли. Со святом тебе? Дякую. Ну, дякую тобі. Олесь, некалькі слов. А для вас що значить це свято? Початков наших. І не тільки державних, не тільки національних, але й творчих, і быццёвых, і экзистенцыйных. Вось я спытаў маленькага хлопчыка, што такое. Ён ведае дзень волі, а старэйшыя праходзілі людзі, дзеці, уже дарослыя людзі, 20-25 гадоў, не все ведаюць. Ну, гэта да лепшага. Будзе моладзь вучыць старэйшых. Горш, калі наадварот. Калі моладзь, калі дзеці не будуць ведаць. Чаму, скажем так, апошнія гады ніхто не хацеў расказваць пра тое, калі стваралася незалежная Рэспубліка Беларусь, скажем, у школах, у універсітэтах, пры тым, што мы існуем як незалежная дзяржава, ёсць прэзідэнт незалежная дзяржава, урад незалежная А дзяржава. вы думаете, цяпер расказваюць у школах? Я і кажу, што і зараз не расказваюць, і апошніх гадоў 10, напэўна, не. Ну, рытарычнае пытанне. Гэта вельмі незразумела, ніхто не зразумела. Зразумела. Ну, нідзе ў свеце гэтага, Да. за выняткам некалькіх краінаў. Гэтага не зразумелі. А як вы патлумачылі вот гэта? Што гэтым хочуць улады паказаць? Ёсць толькі адна запатэнтаваная Рэспубліка Беларусь, у якой ёсць гісторыя, якая пачынаецца з 94 ці 95 года. Да таго Беларусь была нешчасная, гарэтная, бядотная. Іншага адказу. Это вельмі нетрывалы падмурак, для дзяржаўнасці. Тым не менш, на дзесяцігоддзе яго хапае пакуль. Вы бачыце, тут шмат украінскіх сцягоў. Людзі, нават і самі, некаторых я пытаю, некаторыя самі абзываюцца на эту тэму.
Калі, не дай Бог, нешта здарыцца ў нас такое, як у Донбасе, ва Украіне, ці будуць ёсць у нас сілы для супраціву і ў дзяржавы, і ў грамадства, і ў людзей, ці будуць у нас валанцёры. Ну, я думаю, у нас нема перадумоў для з'яўлення зялёных чалавечкаў. Яны ўжо прыйшлі? Яны былі, яны не выходзілі. Яны не выходзілі, так. Сидеть постоянно. Так што у нас будзе спакайней. Іначай. Іначай. А будзе? Будзе. Інакш бы мы не былі. Усе разом. Дякую вам вялікі, са святам. Ну, а можна ваше меркаванне спытаць, як вас завуць? Советский Союз, другая дорожка без намордника. Владимир Ильич. Абсолютно, так? Ну, так ваше меркаванне, вот вы сказали про зеленых человечков. Так они тут уже давно. И по ВВП, это, скажем, пошли защищать русский мир. И все. Тут одно мгновение. Все, он, Ганцевичи, вот там еще одна база, там, Баранович, Бобруйс, там уже стоят. Ну, нібито Лукашенко там виступає Ой, миротворцем. барабанщик, это не ведаю для кого это. Фальшиво. Абсолютно. Гнида вонючий, вываленный Ксельгавский. Ну, это мы не будем, давайте такими словами так сказать, выражем. Это мы выражем з ефіру, так? Так. Але давайте таким целым скажите, чому, скажем, все-таки не так шмат людей тут прийшло? Вот ваше меркаванне. Чому ваши соседи не пришли? Ці прийшли? Ні, я тут шукаю знайомих, це вже не старі, я вже старий, так, от, давно вже не був, тепер прийшов, Карифана тут одного нема, ну Швакова нема. Ну, скрутили нас. Абсолютно. Гайки так закручены. Ни туди, ни в Красную Армию. Это что, на праці, адміністрація, ці, скажем, ці міліція? Тут Все. Все. И про ментов я не кажу, это теперь собака крутит хвост уже. Они уже ему не перепугаются. Ну, а для вас це свято сьогодні? Конечно. Віншую вас з святом. Дякую великі за ваш емоційний, цікавий оповідь. Дякую. Добре, нас є жадаючи добавить. Коли ласка. Того, что не так много людей пришло. Поэтому влады поступили вельми креативно. И они у 15. Поэтому все люди больше на праці. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, добре. Ось, не чекаємо. Олесь Миленкевич, добрый день. Мы рады вас. Просто нос у нос. Лидер руху за свободу Олесь Миленкевич. Можете в той бок поглядеть, там наши глядачи. Гэтае свято з чим для вас, з якими почуттями? Я люблю Беларусь. Хотелось, чтобы это было взаимно. И я думаю, что это свято, вот у сёння, это свято, перш за все, повинно давать подставы для оптимизму. Что тыя люди, якія, бачите, незалежны, вольны, что яны ёсць, глядячи на пессимизмы, нигилизмы, поразы и так далее, мы не маем права сдаваться, тому что тая справа оборонить краину свою. И тыя, что собрались, яны особливо любят, ахвярно любят. Ну, вот тут человек перед вами говорил, когда интервью давал, сказал, что белорусов скрутили, затиснули и не дают пикнуть. Ведаеце, а што ў савецкія часы было лепш? А што ў Каліновскую, калі разграмілі паўстанне, было лепш? Таксама было вельмі непроста, складана. Я памятаю, калі у Гародні на пачатку 90-х мы рабілі беларусізацыю, такую хвалю, такі ўздым быў вялікі ў школах, у універсітэце. Ну, зусім людзі не верылі, што штосьці магчыма. Праз пэўны час, праз 3 гады ўжо многа было зроблена. Зараз могу сказаць, зноў разбурылася, зноў нема. Але, ведаеце, такія бываюць хвалі і
беларуса аптымізму, беларуса нігілізму. І я думаю, што вельмі важна захаваць у сябе вот эту волю і веру. І думаю, што шанец у нас ёсць. Я ніколі не здамся, і такіх людзей шмат. Но вы больш аптыміст. Я мусіш быць аптымістам. Ну, калі рукі складзеш, то вот там уже будзе поўная падстава для таго, каб ні во што не верыць і на могілкі ісці, а не трэба. Про гэта мы не будем. Але вот скажите, тым не менш, суровый час мы живем. Ці могли б вы, скажем, 1,5 года подумать, что мы доживем войны на территории колішняга братской Украины, не только колішняга Советского Союза? Я думаю, что про гэта ніхто не думал нават у дурным сне. І ні адзін эксперт, і ні адзін палітык, што такое магчыма. Але, бачыце, злое адраджаецца легчэй, чым добрае. І вот это вот злое, гэта постімперскі синдром расійскі. Не хочуць адпускаць з імперыі іншыя народы, якія маюць права на свабоду і незалежнае існаванне. І сёння, я думаю, што вот тое, што здарылася на Украіне, з одного боку трагедія, ми побач з імі солідарні, а з іншого боку для нас наука велика. Що сама свобода не упаде, за її треба змагатися, її треба відстоювати. І Україна для нас приклад того, як народ може об'єднатися, консолідуватися і відстоювати своє право на своє «я». А як ви оцінюєте, скажімо, білоруські влади, Лукашенко у гэтым конфликте и в потенциальной небезпеці, ці яны адекватно могут реагировать, ці яны могут посприяти спинению войны в Донбассе? Знаете, я не прихильник шукать, у кого какие мотивации. Часто кажут, а вот он робит это тому, что хочет заховать уладу. Конечно, хочет это робить, перш за все, для улады. Але меня цікавят конкретные кроки улады, конкретные кроки демократов, простых людей. И, безумовно, Беларусь сегодня отыгрывает позитивную роль в этом конфликте. В Москве вельми важно было, как самый близкий союзник был побач, как и Осетию Абхазию признал, и как признал Крым и так далее. И то, что улады это не робят, треба сказать, добро робится. Я лечу, что это вельми важно. Хопит сила в цене, это залежит от стану экономики. Экономика, на жаль, и это яны зрадили, моцно залежная, абсолютно залежная. Вот сегодня треба займаться тем, как экономика отходила от диктата России, бо от экономики залежит и политика. Ну, сённяшняе свята дазволілі нам адзначыць у Менску, а, скажем, у гародні не выбераць, не на пікет, ці укладанне кветак, і тое забараняюць. Што гэта перагібы на месцах, ці гэта свядомая палітыка? Она боится всего, что массовое, что уличное, и она боится за себя вот выборчи. Но реакция натуральная, потому что им сдается, что все вот те, что тут собрались, что яны могут разбурить Беларусь, а это люди хочет ее будовать. Ну и долгий шлях до того, как зразуметь, что есть оппозиция, что она потребна. Колись в университетах мы учили там адзінства и борьба супрацьлегласці. Было ж такое? Так у нас супрацьлегласць знішчаецца, такой борьбы не может быть. А нема борьбы, вот что в философии заўсёды было, нема борьбы, то нема и развития. Развития політичного, нема экономичного. Мне здаецца, что треба вернуться хотя бы до той философии, яку вы учили. Супрацьлегласці мусять быць, и они мусять открыто, публично спаборничать поміж собой. Тады буде шанец на новую Беларусь. Дякую великий. Дякую. Олесь Меленкевич был у эфире Радио Свобода. Привітання Радіо Свобода. А чё я? Что? Добрый день. Со святом. Лявон Баршевский, один из тых, хто здобыў незалежнасць для Беларусі ў 91 годзе, депутат сессии незалежности Верховного Совета 12 скликания. Какое это для вас свято вот сёння? Традыцыйнае, ритуальнае, звычайнае? Ці ёсць у гэтым нешта асаблівае сёлета? Ну, ёсць асаблівае ў тым, што настрой, як бы сказаць, ён святочны, але кароткатэрміновы, бо ў цэлым настрой не святочны, пагроза незалежнасці можа самая вострая за ўсе гады, бо, як кажуць, скінуты маскі, фактычна мы апынуліся ў сітуацыі ваеннай амаль што, і гэта трывожна. Але з іншага боку, я спадзяюся, што гэта ідэя 25 сакавіка
яе немагчыма знішчыць, бо яна настолькі станоўчая, настолькі пазітыўная. Калі беларусы нешта нарэшце спадобіліся ў палітыцы зрабіць у 18 годзе, гэта будзе прыкладам для ўсіх. У любы час, нават калі будуць яшчэ горшыя часы. Пасеянае зерня. А пасеянае зерня абавязкова будзе ўзыходзіць. Сёння наш корэспандэнт у Горках быў, сустракаўся са студэнтамі, там ім віншавалі студэнтаў, ну амаль што ніхто не ведаў пра гэтую дату, што здарылася. Ну, я хочу сказать, что нават у школьных подручниках дата-то есть сама по себе. Это просто апалітычнасць тое, что свядома робіцца, что ў краіне один политик, а значит, никто не повинен цікавіцца, а цікавіцца увогуле рызыкоўна. А моладзь, яна реагуе, лишней работы не в тем лику и мозгами. Это проблема. Это лянота мозгов. Это лянота мозгов. Тем больше, что больше за тых молоді ходить в интернет, у социальные сетки, информации теперь не сховаешь. Только жадання треба мець і атрымаць. А калі нема жадання ввогуле про палітыку размышляць, нават про гісторыю раздумваць, то гэта праблема. Ці ёсць каштоўнасцю, скажем, для большасці беларусаў воля, незалежнасць? Яна ёсць, але кожны яе ўспрымае по-свойму. Адзін лічыць воля, у меня там 6 соток ёсць, я там что хочу, то роблю. Разумееце, это таксама памкненне да волі. Але ён лічыць, што в маштабе краіны я нічого не зраблю, то я хоць на сваіх 6 сотках буду вольны. Вось інші лічаць, што маю Мерседес, і мне ім вольна, куды захацеў, туды паехаў. Каштоўнасць такая ёсць, але палітычная, ёсць палітычная каштоўнасць свабода. Вот з гэтым у нас цяжка. Дзякуй вам вялікі. Са святам. Добрый день. У нас есть магчымасць пагаварыць з адным з лідараў прадпрымальніцкага руху Алесем Таўстыкам. Ці вы яшчэ не прыходзіце? Маеце такую магчымасць? Мы можем с вами поразмаўляць одну хвилинку, мои коллеги пока что дозволят мне это. Скажите, калі ласка, ну тады, калі вы прадпрымальнік, са святам вас? Со святом вас. Скажите, вы сустракаліся з Лукашенком, калі былі прадпрымальнікамі? Ведаеце, я не быў запрошаны. Лукашенко, может быть, выбирае свою когорту прадпрымальнікаў. Але я б з вялікім задавальненнем бы пожадаў сабе сустрэцца з ім. Што прадпрымальнікі думаюць пра сённяшняе свята? Про сённяшняе свята прадпрымальнікі, ну, я могу казаць за сябе, яны ведаюць, што святы, што у нас ёсць у Беларусі свята, і прадпрымальнікі тут такая ёсць, падыходзілі, здароўкаліся, яны прысутнічаюць вось у гэтым святочным сходе. Так, у святочным сходе з людзьмі. Яны ёсць і прадпрымальнікі. Дзякуй вам вялікі. Вам вялікі дзякуй. Мы бачым, што пачынаецца рух, калёны 6. Вось, давайте мы з людзьмі таксама пойдзем. Валер, Фотокамера знімаю, о, холера. Добре. Пакуль людзі збіраюцца ісці, і мы пойдзем па крышачку, але таксама па магчымасці пастараемся пагаварыць з удзельнікамі сённяшняе свята, з тымі, хто прыйшоў і на месца, і паспяваць песні, і прайсціся па вуліцах Менска з нацыянальнымі сцягамі. Вось, і адзін з тых, каго я хочу зараз прадставіць, мы будзем ісці і пакрыху гаварыць з пісьменнікам Владимиром Орловым, з чалавекам легендай, які напісаў «Незалежнасць гэта». Я думаю, што гэта чалавек варты таго, каб павіншаваць яго і спытаць, а што зараз уяўляе сабой беларуская незалежнасць? Я сердечно віншую усіх стойчинников тут, на Бацькаўшчыне, в самых розных краінах, где отмечается День воли. Галоўнае, что Беларусь мае незалежнасць, мае гістарычную перспектыву. Я веру, что Беларусь будзе еўрапейскай дэмакратычнай краінай, бо гістарычна, ментальна і культурна мы належым да еўрапейскай цывілізацыі, адкуль пры канцы 18 стагоддзя нас вырвалі расійскія штыкі.
У мяне сёння ёсць дадатковая падстава для святочнага настрою. Уранні я трымаў у руках свежий зусім асобнік новага выдання маёй кнігі «Імёны свабоды». Віншуем. Дзякуй. Гэта кніга пра тых, хто з часоў Тадэуса Касцюскі і Тадэуса Рэйтана змагаўся за свабоду і незалежнасць нашай зямлі. Хто набліжаў Дзень волі, хто змагаўся за ідэю незалежнасці ў 20-е, 30-е, 50-е і в іншыя гады, калі гэта сама ідэя была пад забаронай, калі яна была крамольнай ідэяй. Гэта кніга пра тых, хто змагаўся за аднаўленне незалежнасці Беларусі у шэрагах дэпутатаў Верховного Совета гістарычнага 12-го склікання. Моя радасць сёння з нагоды выхаду гэтай кнігі змешваецца і са смуткам, таму што сярод 40 новых герояў гэтай кнігі людзі, з якімі мы сустракаліся на Дзень волі, ішлі пад гэтымі сцягамі, выступалі. Гэта Рыгор Барадулін, гэта Геннадзь Бураўкін, Геннадзь Грушевы, Галіна Семдзядова, якая чырвона-белы сцяг унесла ў залу паседжанняў Верховнага Совета. Гэта зусім уяўленне маладыя людзі, якія маглі жыць і жыць з намі, дачакацца новай вольнай Беларусі. Арына Вячорка, Сердзук Вятуска, Юрась Бусляков, Віктор Івашкевіч, які ў такія дні заўсёды быў в самым эпіцэнтры падзеяў. Яны, на жаль, ужо сталі героямі маёй кнігі, таму што гэта кніга пра тых, чый жыццёвы шлях завершыўся. Я спадзяюся, што у бліжэйшы час будуць адбывацца прэзентацыі імёнаў свабоды у Менску, у іншых беларускіх гарадах. Я сардэчна запрашаю всіх, хто мяне чуе, прыходзіць на гэтыя прэзентацыі, каб аддаць даніну памяці тым, хто аддаваў свае сілы, таленты, урэшце вельмі часта жыццё дзеля таго, каб жыла Беларусь, і яна жыве. Віншую. Дякую вялікі, спадар Владимир, віншую вас са святам і з выхадам кнігі. Нагадаем, што гэта кніга з серыі «Бібліятэка Радыё Свабода». 21-го стагоддзя. 21-го стагоддзя. Дякую вялікі, са святам. Будзеце з намі далей. Дякую. Ну, может быть, мы пройдем на сферы? Добра. Некое освояние. Подожди, о чем в России уже на каком ты языке размовляешь? Ладно, шановні журналісти, я пропоную на провокатора. На каком языке ты можешь ругаться? Я думаю, ты знаешь, на каком. Мы на каком-то языке. По-английски, мы будем по-английски. English, sprechen English, да? Будем по-английски. Или дольше? Все. Вы знаете? Мне цікаво. Элементарный один вопрос, на который мне никто не дал ответа. Один. Чому за незалежную Беларусь, а идут флаги Евросоюза? Так солидарность с нормальными краинами. Меня никто не направил. Я сам пришел сюда ради удовлетворения своего интереса. Настолько дешево действуешь, не работает? настолько тупо, что ты даже русских. А знаете, почему может быть это примитивно? Потому что меня сюда никто не направлял. Ты настолько тупо, я вот не знаю. Мне интересен один вопрос. Такой тупой вопрос, что люди не могут ответить. Тебя, в принципе, должны уже спецслужбы унести
сами вперед. Но у нас и спецслужб нет, у нас стоит. Дякую вам за отказ. Никто не смог отказать на... Скажите, что это БС значит? А вы в интернете посмотрите. Интернет. Ну, Google.com. да, Биографский синдикат. Придите додому, А за що поглядите. поглядим, дякую. Не захотел человек потлумачить всякую силу, и он представляет. А что он хотел? Я не знаю. Что он хотел? Правили людям чорним. Я вот правильно. А, Сюди. я керовали. Людям чорним зробити провокацію. Конечно. Добре, зрозуміло. Ну, так, это просто розмова, я не думаю, що тут уже нечто серйозний інцидент відбився. Ну, люди виходять, які хочуть виказати згоду, видать, з Днем волі, не ведають, з білоруськими стягами. Серби Белград, and чешські команда, яка що ще один лозунг по-русски каже, іди, кон ти єбе, можемо ми без тебе. Ставить как ваше имя. Яке що Борис. Чому ви приїхали сюди в Білорусь? Мама моя. Мама білоруська. Белорус. І от дали вам роботу тут? А я яке що приїхав, здорово, мама. Здорово, плохо, я жив в Белграді. Так ви думаєте, ви готуєтесь тут на роботу, я побачу, скільки вам будуть давати годину. Ну, є ще один болгарський представник, але він має біло-червону-білу стежку, сушечку має. Яке що, да, не болгара, серби. Сербський. Сербский представник. Так вы за незалежную Беларусь? Яке що Беларусь должна быть Беларусь, но не яке що Євросоюз. Ой, мы за незалежную Беларусь тут люди. Че, незалежна, но не Євросоюз. Беларусь – Беларусь. Ага. А вас мама Беларусь? Ну, Беларусь есть незалежная. Так і що Беларусь незалежна. А по-белорусски разумеете? Мама научила. Так, що... Разумеете, але не говорите? Разумею, я що білоруський стих, як і знаю. Уже ти шмат побачив потилиця оголених, із спінів согнутих, сколених, зневолених. То, що крики облитості, просьби проклонних, фінал в очі мертві, глядять спрагльонних. І так вас однойчі мене тихим ранком з обоїми патронів поклали у кишень. Я тішуся довго, бо хутко бачив, призначене мені для траплення мішень. А той, хто триває мене, розлований, закутаний тільки в загад забивай, а я не лялька, воз дедів на дива, викидываю кулі разовга так 5, як і що в білоруській один із тих. Один вірш, а чий це? Это мої друзі, як що виступала група білоруська червоним по білим. Як що стара група. Дякую, як ваше ім'я? Борис. Борис, дякую вам. Погутарили з білоруським сербом. Так виглядає білоруський серб Борис. Цікавий вірш прочитав. Ось, але він підтримує незалежну Білорусь, але не хоче, щоб Білорусь долучалася до Європейського Союзу. Мені здається, що не всі з ним згодні, тому що тут на жесті доволі шмат білих стягов і європейських стягов. Люди підтримують якраз долучення Білорусі до Європейського Союзу. Ось, ми протягуємо шесті, і я б хотів просто колегу свого Ігора Корнея поділитися некими враженнями. Ігор, скільки тут людей зібралося? Ну, в принципе, прикид больше за 1000, натурально. Можно вот и по 2000. Я думаю, что народу будет болеть, бо мы идем зараз по улице, по центральным проспекте, и будем заворачивать на Струганова, и там не выключено, что и студенты вот Мастацкой академии долучатся до этой акции. Ну, але, щиро кажучи, трохи здивило, бо посеред дня от зібралася достатково пристойна кількість людей. Були скептики, які казали, що у 3 години ніхто не зможе принаймні відпроситися з праці, ці кинуть свої студентські парти, але ось тішить, що зібралася достатково велика кількість людей. Ігор, ти не перший раз на акціях, просто знати, чим нечим відрознюється, як журналіст. Ну, есть ухил украинский, тут уже как бы спрощаться бессоциально. Есть ухил проевропейский, и вот хоть были такие, ну, это не скажешь, что провокация, но такие критичные
посили такі на адрес того, що не треба нам розв'язати, треба акцентуватися тільки на білоруських проблемах, не треба Україна. Ну, але реалії такі, що від міжнародного контексту нікуди не поденешся, і в цьому сенсі тішить менавіта така широка географія. Тут, до речі, присутнічують всякі інших проблемних країн. Азербайджан, де зараз так само проблеми зі свободою слова, з переслідом опонента улади. І, ну, то бок, гэта сведчыць на тое, што беларусы неабыякавыя, яны падтрымліваюць і салідарныя з народамі тых краінаў, дзе ёсць такія ж праблемы, як у Беларусі. Дякую, Ігор. Будем далей сачыць за шэсцем, будем ісці разам з людзьмі, гутарыць. Тым больш, што надвор'е нам дапамагае, вельмі цёплы дзень у Менску. Спрабаваў накрапаць дожджык, але на гэты момант спыніўся. Людзі зараз хочуць пачаць рух па вуліцы Сурганова, далека тут на рагу. Узкая, тесная вот это ходник, и это заўсёды праблема прайсці по гэтую частку маршрута по Сурганова. Мы прошли, побачили новая форма. Это у вас новая форма? В новой форме. Менский ОМОН стоит в новой форме. Мы такие аккуратные куртки, нашивки, шапки черные, строи. ОМОН ахоўвае нас от того, как люди вышли на проездную частку. Так само шмат милиции, державной автоинспекции, іншие службы. А вы удельники? Как? Давай мы поговорим с женщиной. Ой, добрый день. Добрый день, як вас зовут? Вероніка. А дітей як? По-розуму. Раз, два, три, чотири. У мене 5. Зараз 5 так само. І зараз 5, а бігає. я тільки 4 налічив. Ну, 5 бігає, так. Велика. Ну, видать, ви всією сім'єю вийшли. А маль що? А маль що? Батьки нема? Так, і ще одного хлопця. І ще одного. І ще одна. Ну, так ви лічите, що дітям варто тут бувати? Так. Їм ліпше святочне враження. Дітей? Так. Ну, Люди ще кажуть, що подросли, з дитинства пам'ятаємо мітинг, червоно-білі стяги і святочний настрой. Подобається їм? Можна я спитаю? Як тебе зовуть? Глеб. Глеб, тобі подобається? Так. А що тобі подобається? Тут все, ну, бело-червоно-белое, по-белорусски. И шмат разных речей. Все белорусское, ну, шмат людей. А хто тобі так добре навчив білоруську говорити, мама? Мама, дед, ну, мама, дед. Мама і дід. Який ти раз? Перший, другий, третій? Нації. А я их не лечил. Много? Ага. Ну, из такого ось, 8. з вазочка? Напевно. Не пам'ятаю. Ось. Так, а що це за така патріотична сім'я цікава? Чим ви займаєтеся? Розкажіть, хто ваш? Ну, в принципі, ми всіх історики. Історики? Так. А де працюєте? Кримінальне питання. Кримінальне питання, значить, без відказу. Ну, дякую вам велике, вельми приємно було з вами погутарити. Доброго вам свята. Добре, вас так само, зі святом. І всьому білоруському народу. Так, з Днем Незалежності, з Днем волі. Дякую, дякую велике. А ви довольні? Добре.
Пасля? Ага. Ви так питаєтеся, а на праці завжди ганяються такі. Я ведаю, можете не казаць так. Жанчына захвалявалася, што на працы будуць непрыемнасці пасля такой. Я спадзяюся, не будуць. Спадзяюся, што іх кіраўніцтва ў школе ці дзе зразумеюць, што не варта караць за дзень, за ўдзел у Дні незалежных, дні волі, для ўшэсціх. А людского дакладна не пакараюць кіраўніцтва за ўдзел сённяшні. Так гэта цяперашняя соразмоўцу фермера. Я забыл ваше прозвище, пробачте. Матусевича. А чому я трошки перебив? Чому ви не покараєте? Самі себе не будете карати? Ви на себе працюєте? Сам себе не покараю, но... Але чиновники. Чиновники, я ж тоже залежу. Есть кому вас покарать? Ну, не только покарать, могут так меня прижать, еще не... Но за удел у шести? Не, я думаю, что такого не будет. Такого не будет. Скажите, это ваши свядомые, конечно... Да, запомнить. Это ваш свядомый удел у шести, зразумел. Вы приехали сюда, как нечто продемонстрировать. Что? Ну, я бы не сказал, хоть поудельничать, потому что с каждым годом нас становится меньше. Хотя большинство молодых, якщо я Мазинський зауважив, да, старі відходять, бо з'являється більше молодих, но маловато, трошки маловато, хоч би своим уделом повеличить, да. И отдать повагу этой годовине вообще. Мы скоро будем означать и 100 годов. Уже не скоро. Скажите, вот вы в вёсцы, як там люди, скажем, цікавятся політикою, подіями в Білорусі? Ну, видите, я в такой вёсце живу, что люди, вёска вымерла. Дома стоят, но приезжают горожане. Людей, які жили в этой вёсце, уже немає. Не засталось вообще. Так нема с кем обмерковать? Ну, если приезжать в выходные, поговоришь. Нехто убачить нас сьогодні по телебаченню, видите, белорусское телебачення тільки зробить такую картинку, что, ну, собралась невеличкая кучка людей вообще. Вот, и мне кто-нибудь попытает, ведут, что я удельничаю в этот, и попытается, я скажу, ну, картинка это одна справа, а бачу больше людей. Ну, а вот вы сказали, что мало приходит, скажем, в Менску, то а в інших містах всім не приходять, бо не дають дозволу. Ось, це що, нека апатія у громадстві, ці страх, ці що, як ви твої? Что страха велика тут нема. У нас все-таки улады, ну, живем в такой кривавой диктатуре вообще. Это, скорее, люди не столились и некая апатия. Ну, вот Жанчинка перед вами сказала, что ой, не питайте, где я працую. Да? Ну, если она працует... Есть крышечку. Да, это я разумею, да. Если в школе где-нибудь, державной установе где-нибудь працевать, там могут попытаться вообще, если она педагогом или наставницей, то это нема питания вообще. В этом сенсе мне легче вообще. Хотя я сказал, что если я тут что-нибудь зараблю такое антизаконное, то попади мне. Вы ничего не робите. Скажите, вы человек самостойный, вы маете свой бизнес, свою справу. Что вы думаете про будущее? И своей справы, и своей краины, и своих нащадков. Як вы думаете, будет складываться это будущее? Я думаю, что в нашей Беларуси будущее есть все-таки. Единственное, что я хочу дожить до той поры, когда вот бело-червоный будет наш официальный, наш будет державный. Едет за межою, до речі, недавно вернувся за межі вообще. І я видите, я трошки відчуваю неокрейомку, потому что я представляю, ну я не люблю этот флаг, а вот этот флаг на нашей стране, я ходил с значком бело-червоно-белым, вот, в этой замежи. У нас в Беларуси такую могут не ведать, на Заходе где-нибудь. Будущее есть. Я думаю, что будущее все-таки. Ну, ось літа будуть вибори президентські. Що, вас цікавить ці вибори? Нечто з ними? Ті уділ, ті не уділ, ті бойкот? Не, я завжди бываю на этих митингах, потом, когда подводят выники вообще. Я на одни выборы я завжди ходил, хоть бы какие-нибудь, хоть задать голосы за другого кандидата. На некоторые выборы в Моголе не ходил, потому что я прописано и тут удельничалось.
думаю, что тут, тут уже виник, хто стане, хто буде. Уже відомо, Лукашенко буде. А змагатися є сенс? Змагатися, я думаю, що змагатися треба, завжди треба. Но виник буде президентом, вже відомо. Я не знаю, этому человеку везде. Что ему там же повезло? Ну, что повезло? Вот Украина. Это ему повезло? Повезло ему. Да, мы белорусы, мы все-таки не креслим, что мы толерантные, а некоторые говорят, что мы трусливые. Вот. И все-таки не треба доводить такого, что один на одного, брат на брата, ведаете, но это не шляху наш. Я думаю, что Лукашенко до головы, что треба коли-нибудь остановиться, соступить другому дорогу. И может тогда он вошел бы в эту историю Беларуси. А если он будет цепляться до после за эту владу. Знаете, все мы ходим под Богом, вот, мы не вечные. Вот. Он был Туркменбаши, золотые статуи писал. И пошел туда. И многих диктаторів. Кто-то так это виходить, кто-то так. Дякую за ваше міркування. Да. Со святом вас. И вас так само со святом. Целую эту самую улицу прошел. Со святом.
От я жадаю убачити. Валер, ну делай. Ну все, стойте там. Загубился наш репортаж. Побегли за ним. За хлопцами загнали. Мы просто повинны засыпать. А как кто там такие? Хлоп. Конечно, Нет, это хлопчики они нормалевые, а вот это эти побеги. Которые я сказала. Ну, да, это они уже с техникой. И такой походкой. И само оно. Расскажите, что удалось, кто побег? Которые у балакла, я не ведаю, Ганна. І йшли хлопці, два молодих зовсім хлопчика, і вони були у балаклавах таких ось. І вони йшли за нами, і нормально йшли за біло-червоно-білим стягом. І тут вони вирішили ось там вас істи вже, нести до этого, і за ними побігли. Ні, в гори побігли. Так, вони Трансляцію з шестя
і святкавання Дня волі у Менску. Праходзяць людзі праз вуліцу Сурганова, і я гляджу, што вельмі на вялікую адлегласць расцягнулася калёна. Хіба на, бачыце, у тым баку толькі каля Рыгай уже знаходзіцца, то есть каля кіламетра як мінімум, і бачым, што даволі шмат людзей, ну, тысячы, паўтары, можа быць, дзве, сапраўды удзельнічаюць, вельмі спакойны, такая атмасфера, добрый настрой, людзі святкуюць, ім на знак вітання гудзяць машыны, якія праязджаюць побач, вельмі шмат бела-чырвона-белых, украінскіх сцягаў, розных транспарантаў, і в цэлым святкаванне праходзіць спакойна. Давайте пройдзем далей з людзьмі, пабачым, што будзе адбывацца ўжо на самой плошчы Бангалор, куды накіроўваюцца людзі. Так. Ну, і можна сказаць, што, канешне, ёсць інфармацыя аб тым, што калі нехта апрануты ў маскі, хаця, ну, казалі, што недзе наперадзе ёсць, што такіх ёсць пагрозы атрыманыя, вось, і што міліцыянты ў цывільным цітушкі пагналіся за некаторымі удзельнікамі дэманстрацыі, але на гэты момант ніякіх сур'ёзных, скажам, правакацый ці патрэбы нейкіх арыштаў затрымання фактычна не было. Таму гэта дзеянні хіба неадэкватныя. Ну, а мы тым часам постараемся працягваць інтэрв'ю, размовы. Вітаю, Алесь Бяляцкі. Алесь Бяляцкі, я тебе віншую, что ты давно уже не удзельнічаў у шэсцях. Колькі ты пропустил? 3. 3 пропустил, тому? Ходил весь час. Да, это для меня на кожное свято 25 сакавіка. Я мяркую, што кожны сведамы беларус павінен сустракаць яго на вуліцы грамадою разам з іншымі. Это мусіць быць такі дзень адзінства, і яго павінны бачыць людзі, таму вот я сёння і з задавальненнем выйшаў і вот іду. Добра, не спяшайся, калі ласка, каб мы паспявалі пагутарыць. Скажы, леташні дзень волі, ён быў дзень няволі у цябе? Былі віншаванні з днём волі, было даволі багата паштовак, лістоў з гэтым днём. Я таксама адказваў на іх, і таму маральна і душою я быў таксама з тымі, хто святкаваў яго на волі. Ну, а рэальна это быў звычайны працоўны дзень, то адпаведна я працаваў, там дзесьці штосьці пакаваў у Швейнінску. А пакуль ты адсутнічаў на традыцыйных шэсцях у Менску на дзень волі, і зараз глядзіш, атмасфера змянілася? Трэба сказаць, што зараз вось гэты украінскі чыннік, ён дадаў нейкай актыўнасці, мне здаецца, нейкую такую свежую плынь унёс. Людзі рэальна адчулі зноў, што каштоўнасць незалежнасці, пагрозу для незалежнасці. Таму нават у такі неспрыяльны час мы бачым, што от моладзь выйшла, тыя, хто мог, выйшаў. Таму настрой, я сказаў бы, вот у людзей больш такі бадзёры, чым песімістычны. Але людей немного? Ну, як для мяне, то багата. У лепшыя часы выходзілі там десяткі тысячаў. Так, ну прыйдуць яшчэ такія часы. Як ты глядзіш на сёлетнюю там выбарчую кампанію, далейшыя падзеі ў Беларусі? Гэта нас хвалюе, безумоўна. Ці ёсць нейкі шанец нам? Шанец ёсць заўсёды, але гэтым разам, мне здаецца, наш шанец не будзе звязаны з гэтымі выбарамі, якія нас чакаюць. Ну і твой погляд на тое, што адбываецца ва ўкраіне. Наколькі яно ўплывае на нас, на дзень уладаў, на разуменне грамадства? Ці дае гэта нам зразумець? Яно ўплывае, і гэтыя вектары ўплыву, яны розныя, і я думаю, што мы яшчэ да канца не ўсведамляем, наколькі моцна оно ўплывае на Беларусь. Я думаю, што гэта ўсведамленне, вось оно ідзе нейкі аналіз, і вельмі важна, каб у украінцаў атрымалася тое, што яны задумалі, і тое, што яны зараз робяць. Тады будзе шчасціць і нам. Дякую вялікі, Алесь. Алесь, сёння сапраўдны дзень волі. Дзень волі і на волі, і на шэсці дзень волі. Са святам! Дякую, Валерий. Вельмі прыемна. Хацелася б мне яшчэ тут
дзяўчына прайшла прыгожая, і на твары былі червоно-белые такія, як это назваць? Малюнак, так? Колеры. Вось, хацелася спытаць яе, ну, спадзяюся, што мы яшчэ яе пабачым. І пагутарым, хто яна і чаму яна так прыгожа свае шчокі. Цікава. Вось, ну і працягваем. Так. Ну і традиційно сказати, що традиційно білоруські демонстранти, послухняні в сенсі правил дорожнього руху, спиняються на червоне світло, йдуть виключно. Вулиці Сурганова і Бяды на самым версе. Нехта разгарнув вялізний біло-червоний стяг. Это сколько тут, може, 15-павярхові. Ось вельмі цікава, адметна. І ніхто гэта не бачыць, пакуль што проч нас, ну, прынамсі, са спецслужбаў ніхто гэта не здымае. Але гэта нехта такім чынам павіншаваў Менчукоў са святам 25 сакавіка. Увогуле, калі я зараз гляжу на гэтыя вялікую, фактычна, калону, сцягоў бел-чырвона-белых і сіня-жоўтых украінскіх. Ну, я прыгадваю лепшыя часы, калі было больш шматлюдна, больш весела, больш святочна. Так што у мяне ў цэлым настрой вельмі пазітыўны, шчыра вам скажу. Спадзяюся, што гэта будзе до конца так спакойна і годна адзначэння Дня волі ў Беларусі. Ну што, паспрабуем і мы перайсці на той бок, але таксама, як і ўсе дэманстранты, выключна на зялёнае святло. Таму што вось суровыя мужчыны в аднолькавых куртках чорнага колеру ОМОН яны прапільнуюць, адсочаць. Добрый день. Ну вось мы можем мы з вами крыху пагаварыць, так, гаспадар арганізатар. Добрый день. Добрый. Это Миколай Козлов, один из организаторов и заявник это я. Да. Скажите, будь ласка, на гэтым, скажем, инцидентов, затриманий, там, вы не видите? Пока нет. Все спокойно? Неизвестно, пока все спокойно и вполне себе дружелюбно. Которые писали в социальных сетках, что нібито есть люди в масках, и их могут затримливать. Были тут в масках, не в масках? Я не видел, но когда мы общались с ГУВД нашим, мы обратили на это внимание, что могут быть провокации, но и сами готовы как-то к таким вещам. Я имею в виду вот эти в социальных сетях «Русский мир» там и все остальное, там попытки сорвать наш праздник. Поэтому, в принципе, мы готовы как морально, так и... Но ничего такого не здарилося? Пока нет, слава богу. Добре, дякую. Пильнуйте далее, сочите. Дякую, удачи. Там есть манекен. Ну вот спадар Козлов сказал, что все спокойно было, але сведки кажут, что были такие дробные инциденты на рагу Якуба Колеса и Сурганова з интерната студэнцкага нехта кидал у калёну яйки. Істотных пашкодженняў не было, але нехта сапсаваў такія адзенне. Ну нічога, это терпимо. Я думаю, что это мы переживем. На асфальт нават упала. Ну так, камусьці не спадавалася, таму што людзі выйшлі нацыянальнымі сцягамі. Было еще некалькі чалавек з некімі там у кашулях нейкіх дзіўных, якія спрабавалі давесці, што не трэба там такія сцягі, што пытанні задаваць, але таксама істотным нейкім інцыдэнтам гэта называць нельга. Пакуль мы ішлі да скрыжавання, сцяг прыбралі. Нехта такі залез. У правдом нейкі пільны знайшоўся. Организаторы казали, что на площади Бангалор будет короткий митинг, але канчаткового рашення у них не было.
на конт таго, ці будзе мітынг, ці не. Яны хацелі правесці канцэрт у гэты дзень, але гурты аказаліся занятымі, не змаглі пад'ехаць. І з апаратурай, як заўсёды, праблема, таму без канцэрта. Паход па вуліцах Менска са сцягамі – это таксама святочна і прыгожа. Хочу адзначыць, што гэтых амонаўцаў у чорным даволі шмат, правда? Сколько тут этих амонаўцаў у чорным? Ой, много, я думаю. Я думаю, что очень много. Вот они идут такой колонной на всю длину, а я ехал на транспорте, очень много людей как бы прячутся. Я думаю, что очень много. Милиция сейчас вся городская, на усиленном варианте несения службы. В чем тут небезпека? Трудно сказать. Мы же на зеленое светло ходим. Ну да, ну все, властью это воспринимается как вызов, как, я не знаю. Тренировка. Как тренировка, да. Так что так, дякую великі. По всей видимости. Там мы пагутарылі з адным з арганізатараў. 6 заявнікоў святкавання на Дзень волі Миколаем Козловым. Ён сам былы міліцыянт, падпалкоўнік. У свой час ён выкрыў фальсіфікацыі на акрузе, як ён ахоўваў адзін з участкаў в акрузе, дзе лідар Аб'яднанай грамадзянскай партыі Анатоль Лябедзька, і пасля гэтага яго кар'ера фактычна спынілася. Вось ён сышоў з міліцыі, далучыўся да апазіцыі, да Аб'яднанай грамадзянскай партыі. І вось зараз адзін з заяўнікоў, адзін з арганізатараў святкавання Дня волі ў Менску. Вось перамовы праводзіць з гарвыканкамам, з управай унутраных справаў наконт забеспячэння парадку на акцыі. Ну, як выглядае, пакуль што яго все добра атрымалася. Забеспячэнне парадку менавіта. Так, мне коллеги подсказывают, что мы уже подходим до площади Бангалора, и цікаво, як там буде. Коли буде мітинг, конечно, мы его покажем у прямым эфире, коли будут некие іншие выступы. Ну, вы будете с нами до самого конца, до того, як люди разойдутся. Плюс у тем, что началося 6 у 3 годины, что светло, светлый час суток мы сможем все добро показать. Так что для журналистов это плюс, для организаторов, максима, минус, что меньше людей. Але я бы сказал, что никто из организаторов и не кривился, что сегодня мало народу пришло. Все наоборот отзначали, что шмат молоді, что есть студенты, есть школьники, зусім маленькие детки, семьями с мамами пришли. Мы по ходу нашей трансляции размовляли з жанчынай, якая 4 дзяцей сваіх прывезла. Адзін з них нават у вазочку. Вось, і дзеці такія свядомыя, беларускамоўныя. Так што цікавасць да гэтага свята ёсць, і, безумоўна, яна і у сувязі з тымі трагічнымі падзеямі, якія адбываюцца ва ўкраіне. Пра гэта гаварылі многія людзі, з якімі ўдалося пагутарыць падчас цяперашняй трансляцыі. Так, мы зараз паспрабуем хіба апярэдзіць крышачку людзей, каб пабачыць, як будзе там адбывацца на самой плошчы, каб, ну, дагнаць паспрабуем калёну, каб пабачыць, што там падрыхтавала міліцыя. А звычайна там на плошчы такую спецыяльную металічную агароджу падрыхтовая міліцыя, металашукальнікі, каб прапусціць загародку. Ці пагодзяцца удзельнікі дэманстрацыі ісці за гэтую загародку, не ведаю. Магчыма, нехта пройдзе, але магчыма, хтосьці адмовіцца. Гэта так звычайна, так і бывала на ранейшых акцыях. Так, як бы нам праскочыць па гэтай, то тут паркуюцца.
Это редкий выпадок у целом. Это влады Минска. Відбувається 3 рази на год. 25 соковика на День воли, День обвещения незалежности Белорусской Народной Республики. 26 красовика, День... Кевич з двома молодими, з двома нейкімі ментамі. І вельмі цікава, калі ён стаіць, а праходзяць ціхары і все... Які менты Гайдукевич? Які старейші? Гайдукевич, маладзейшы, які зараз. Так ён был і міліцыян, начальник. Ні, так ён вот тут зараз стаіць... Ага, і што ён, для чого там робіць? Ну, адкуль ведаю. Ён стаіць з двома нібыта сябрамі. Так вот зараз сочыць за двома. Ідуць мужики такія ціхары, падыходзяць паважліва з ім. І йдуть далей уздовж. Ну, більш нічого такого не відбувається. Ні, ну але так, цікаво, як вітаються... Деталь. Цікаво, як вітаються супрацовники МУС з лідером політичної партії. З лідером опозиційної політичної партії. Ну, таку цікаву деталь розповів один з удільників. 6 лідер ліберальної демократичної партії. Гайдукевич, не пам'ятаю, Сергій то старейший, а молодший вже не пам'ятаю, як його зовуть, але він відомий тим, що він був начальником районного відділу міліції в Мінську. І потім покинув державну службу і пішов працювати у партію, але, бачите, знайомства великі його застаються. У міліції всі тихари, як кажуть, його відають і вітаються з ним. Ну, правда, я не можу зрозуміти, що він тут робить. От, ніколи нібито ліберально-демократична партія не удільничала у шесті на День волі і ніколи не була особливо за білоруську незалежність і державність. Ось, тому, на жаль, ми не змогли взяти інтерв'ю, але ладно. Прийде на площу Вангалов, спитаємо обов'язково. Не спряталась. Говорила же я. Ну, ось, а что это за человек, Юра? А вас як зовут? Меня зовут Воля, а это человек Юрась, он мой сябра, ему не дали сегодня отгул, ось, и он таким чином вирішив прийти сюди. Это его куртка и штаны? Нет, это моє. А вы студентка? Так. Где учишься? А вам не будет проблемы? Ну, у меня занятки скончатся 12:50, тому вам я могу себе дозволить. А что вы Юре передадите? Ну, соправдному, не тому вы несете. Ну, соправдному Юру я передам привітання, ми бачимося забирати на год у цей день, гэтым годом не побачимося, тому ось так. Скажите, а вот студенты у Минских ВНУ, они не цікавляться такими речами? Як ви вирішите? Больше. Я сподіваюся, конечно, що цікавляться, але бояться. Реально бояться, так. Що, можуть вигнати з навчання, чи що? Вигнати, напевно, ні, але, може бути, будуть ніякі проблеми, коли, наприклад, не відпрошується занятків, про це там викладчик не ведає, там ці деканат про це не ведає, ось, а потім спливає, що він був не там, де треба, ось тоді можуть бути проблеми. Ну, так, посварились. А коли офіційно, то, мабуть, ні. Ні. Насамрэч серйозних проблем не буде. Ні? Чи буде? Просто посварить. Ну так. Вам же нічого не буде. Нічого не от зараз покаже вас телебачення, що ви тут пройшли, ну, таким здимки покажете, і що вам ректор, ці проректор. Я сподіваюся, що ректор мені нічого не скаже, тому що я тут у той час не навчальний, так би мовити, час. Це по-перше, по-друге, я не роблю нічого такого. За що б мені можна було. Абсолютно згоден з вами. Я віншую вас і... Дякую, я вас так само віншую. Со святом. Шестя наше протягується. Люди беруть уділ. Студенти, як ми почули, так само не бояться ніяких складаностей після того, як вони навідують. Мирну і дозволену акцію, свято, якое ще не стало державним, але люди, партії і рухи закликають, щоб це свято зробити державним, щоб це був виходний день, святочний, весновий. Коли фактично була одружена державність Білорусі в 2018 році. Сьогодні з такою ініціативою в приватності виступила компанія «Говори правду». Активісти цієї організації пішли до депутатів, не до всіх, у палату їх не пустили, але вони придумали ход, пішли до дому, де живуть депутати, на вулиці Лодочної, Менської, і передали їм віншування, книжки і пожадання, щоб вони розглядали питання
аб прызнанні 25 сакавіка Днём незалежнасці Беларусі. Цяжка сказаць, наколькі адрэагуюць гэтыя дэпутаты, але яны такую інфармацыю атрымалі. Мы, як бачым, сярод плакатаў на нашым сённяшнім шэсце «Расія – гэта вайна». Удзельнікі акцыі нагадваюць Менчукам, у тым ліку і ОМОНу, што ў суседняй краіне адбываецца узброены канфлікт, што прарасійскія сепаратысты вот люди выказваюць сваё меркаванне наконт Владимира Путина, ніхто ім рот не затыкае. Хотя, магчыма, і фіксуюць. Я, скажем так, насамрэч, вельмі шмат, я здзіўлены, як шмат міліцыі сёння, шмат ОМОНу, да, і от якраз супрацоўнік ДАІ памагае жанчыне. Які пригожує наші стяги, поглядіться, біл-червоно-білі, як вони лунають у повітрі. Просто радосно на душі. І шмат молоді, я вельми радісна, задоволена. Старих, звісно, мало на цей раз. Чому вони не виходять? Ми ж вже не... Постарели, і хворих, і шмат хворих, і поумирали шмат. Но ви вирішили пойти? Але я, да, хоч стараю, але я не... Ну, ви вже не такі старі, ви ходите, рухаєтеся? Хожу, звісно. А як волі ваша сім'я? Сім'я, хто-то на роботі, кого-то нема. Не всі підтримують свято. Не потому, что они не верят в это свято, они ведают про это свято, але не ходят. Як вас зовут? Татьяна. Татьяна, дякую вам велике за святом. Будь ласка, і вас дякую вам. Так, не будем порушать правила дорожного руху, бо інтерв'ю на середині скрижування це небезпечно, але тим не менш договоритися з жінкою, яка сама проявила ініціативу, треба. І ось вона відзначила, що вельми шмат молоді. Згоден з молоді шмат. Шмат молодых, симпатичных, пригожих людей. Ось. Те не боятся. Великая колона прийшла уже фактично в парк на площі Бангалор. Вот. Але ми побачимо, ці пойдуть до місця мітингу. Мітинг дозволений до 6 годин, так що я думаю, що є час посустракатися, розмовляти для людей. Ну и мы так само выкористаем эту магчимость, как поговорить. Ведь не могу пройти мимо пригожей девчины у кветках на голове и со червоно-белым стягом на плечах. Добрый день. Добрый день. Это я до вас подошел. Можно с вами поговорить? Познайомимося. Мене звуть Валерій Каліновський, ми Радіо Свобода ведемо пряму трансляцію з сьогоднішнього шестя. Скажіть, як вас зовуть, хто ви і чому ви прийшли і так пригожо опранулися? Мене звуть Діана, прийшла я сюди і пригожо опранулася, тому що свято. Вот. Чому б ні? День волі. День волі, це, ну, як отдых, это, ну, не веду, быццам бы вот только в этот день белорусы пакуль, что могут вздохнуть свободно. Хотя хочется сподеваться, что уже хуткости не один такий день у нас. 365. Так. Хотя б. Надеюся, коли там уже здариться, бо сподіваю тільки на молодих. Ну, магчыма, но вот вы бачите, сёння я усцешана, хоць людей, конечно, не шмат, але малайцы все тыя, хто прыйшоў сёння ў дзень у 3 гадзіны на тое, што ў многіх праца, іншыя нейкія абставіны, людей даволі шмат пры такіх абставінах. А ваши сябры, ваши знайомые? Да, и сябры, знайомые, и мама моя тут, вот, шмат знайомых. Ну, а в целом ты симпатичный, скажем так, ніяких провокацій нема. Пакуль што не, дзякуй Богу. Ну, вот адзінае, што быццам бы за кімсьці пагналіся, не ведаю, дагналі ці не. Это у Ганны Шапуцкі трэба спытаць, яна бачыла. Вот, а так? Далёка адвялі загародку для удзельнікаў шэсця. Каб яны туды прыйшлі і там правялі мітынг, але глядзім, што большасць пакуль што не хоча туды ісці. За загародку спынілася літаральна у 100 кроках. Ад гэтай загародкі спяваюць песні і скачуць. А тое, што яны скачуць, ну, магу сказаць...
Ніхто не критикує. Ні, ну правда. Так, в живому ефірі. В якому місці? Це в Мінську? Так. Говори, терминовый телефон. 6:15. А тобі все передали у мене таку параду? Скажи, у моєї доньки був приз. Ага. Шановне господарство, у нас були певні технічні проблеми з перебої з трансляцією. Я і зараз не зовсім упевнений до кінця цієї гэта. О, дякую велике. Ці є гэта трансляція, але сподіваюся, що так. І тут люди навіть повіншували Радіо Свобода со святом. Дякую їм великим. Ось фактично завершається акція на День волі тут. У центрі Менську люди прийшли на площу, у парк на площади Бангалор и не захотели идти за загородку, где металличные, скажем, такие плоты и металлошукальники, где якби влади дозволили мітинг. Лідери опозиції вирішили, що не будуть брати уділ у тим сценарі, які пропонували влади, і там за загородкою мітингу проводити не будуть. Ось тут, не доходячи до місця мітингу, люди поспівали пісню, поскакали. Ось, хто не скаче, то і москаль кричали. Ось, ну так, жваво і весело. От. І починають покриху розіходитися, але, як бачимо, більшість ще стоїть, гутарить, розмовляють. Ось. У цілому акція проходила спокійно. Години люди зустрічалися і розмовляли на пляцовці каля кінотеатра «Костричник». Потім пройшли по проспекту Незалежності традиційно і по вулиці Сурганова. Адметна була акція тим, що було вельми шмат міліції, ОМОНу у новій формі. Правда, вони не перешкоджали, але ось некоторые, скажем так, удельники, милицианты у цивильным гонялись за удельниками акциями. Принаймні, кілька фактів таких було відомо. І ось зовсім недавно нам позвонила Таїсія Кабанчук, активістка опозиції з Могилевщини, яка приїхала сюди в Мінськ на День волі. Вона повідомила, що міліція, значить, пішла і нібито спробують арештувати ось представників этой могилевской делегации на Дні волі. Ну, мы будем сочиться, мы будем связываться, побачим, если это насамрэч так. И что там было, ці были якія затримання. На мой погляд, підставок для ніяких затримань нема. Абсолютно мирна акція, абсолютно добрий настрой, миролюбний. Ось немає тих, скажем так, провокаційних, на думку некоторых лозунгов, які були, це кшталту смерть кремлівським окупантам. Ось есть гучить тема війни в Україні. Ось некоторые кричали «Путін не забойся». Ось такі були вигуки. Ось, але міліція не спиняла їх. Ну і насамрэч це що є? Є виказування, міркування абсолютно законне. Так що підставок для того, щоб когось затримувати, на мой погляд, абсолютно немає. Свято пригожее, свято симпатичне, вельми шмат пригожих молодих людей. Це адметно сьогоднішнього дня. Усі люди, з якими говорив цягом нашого шестя, відзначали, що сьогодні шмат молоді, шмат студентів і ще менших людей. Я навіть розмовляв з сім'єю, де було 4 діток і 1 мать. Правда, вона відмовилася сказати, де працює, тим не менш свою сім'ю усю цілком вивела на це святкування. Ось. Ну, але бачимо, що люди, неглядячи на те, що їм подякували і попросили розіходитися, не спішаються гэта робити. Цудовне надвор'я, спокійна атмосфера, летошнє листя під ногами, сонце світить, пригожі дерева. Ну, магчыма, як сказав нам у розмові один з лідерів Білоруського народного фронту Ригор Кастусьов, можна протягнути це святкування у хатах, у кав'ярнях, у рестораціях, які сродки дозволяють, ну, але принаймні провести некий час у парку, на площі тут так само не кепсько, так само вельми симпатично. Ось.
Давайте мы постараемся подойти туда ближе и погутарить с кем-нибудь из организаторов, попросить их подвести выники акции, подсумовать, ці задоволені. Вот, коли удастся когось выловить из организации, то это было бы доречно. Добрый день. По-разному только что сказали, что некогда и запытывались, куда вести. Так что я думаю, что затрымание некие есть. Мапуса так прогушал. Некого одного ті, некого. А вы сказали просто, что запаковали, куда вести. И прямо такими словами. Так, запаковали, куда вести. Ведайте, дякую. Я так думав, що тільки ми в нашому говоримо запакували. Оказується, міліціянти використовують і, бачите, когось арештували. Абсолютно. Ну що, він зараз дає інтерв'ю журналістам. Може, ми підійдемо, послухаємо, що він говорить. Сидел у концлагерях нацистских, а Степана Бандера робит нацистом. Поэтому, ну что тут, они с ног на голову все ставят. Мы ничего с этим не поделаем. Единственное, что мы, конечно, желали бы, чтобы их запретили на территории Великой Беларусь. И чтобы был украинский канал. Хотя бы... Язык наш вынищается. У нас вельми мало людей размовляют на нашей мове. И за годы Лукашенко это больше стало жахливо, чем при коммунистах. У нас идея нацизм. І самые великие гроши Россия, менавіта видатковая на Беларусь, это за знищення культури і історії. То, що почалося на Україні, ось зараз нас улада полохає, що вам Майдану не треба. Ну, коли б перемог Янукович, то би почалися по всій просторі Росії, України, Білорусі, 37-й год. У потилицю б людей просто стріляли б, як ви бачите, який Путін розв'язує сусвітню війну, ядерну. Ён уже йде супроть всього світу, я кажу відкрито, ну, і події вельми тривожні. Тому треба ось так ось стояти, і них бояться і заявляти. Покуль людей мало, но... Зміцера Захаревича, барда белорусского, он ожидал выступить напередодні костричника сбора, его затримали. Затримлювали, были молодзенов, які были у масках, но яны не ведают, ці утекли, ці не, но... Были такие у масках? Были у масках, яны збегли, но не ведают, ці затримали гэтых молодзенов, ці не. А Таїсія Кабанчук говорила, що проблеми ніякі? Не чули? Таїсія Кабанчук. Яна стояла побач з нами полгодинки, но зараз я її не бачу. Ситуація могла змінитися? Да. Ну, ось ви пройшли усі 6, побули там. Який ваш настрой? Что хотели? Сёння свята, это самое галоўнае. Сёння трэба святкаваць, як бы там ни было. Гэта наше будзе сапраўднае нацыянальнае свята, дзяржаўнае свята. Упершыню беларусы заявили другой и третий статутной грамотой, что мы не северо-западный край, а все ж таки незалежная Беларусь. И тому повстала и БССР, и тому ёсць сённяшняя незалежная Беларусь. Таму гэта нам трэба памятаць, свяртаць нашу гісторыю. Я спадзяюся, все будзе в гэтым добра з нашим народом. Яны зразумеюць. На жаль, вось на рынках я прадпрымальнік, но люди еще не разумеют. Вот, подумаешь, якое свято. Это зневедание просто истории, трагичной нашей истории, выбитной истории у 20-м стагоддзі. Трагичной, бо миллионы белорусов были закатаваны сталинскими чистками. И мы нават не ведаем докладнее, бо советская статистика, яна рабіла махлярство. Дякую вам, великий. Такой пропагандой, как Россия ведет. Они все зомбированные. Не готовы, но забирали. Вы глядите российское телебачение? Стараюсь уже не смотреть, потому что там просто цинизм один в отношении всех стран, и в частности даже в Беларуси. И про Беларусь говорить? Бо я, щиро кажучи, 1,5 години гляжу таке, я що там Беларусь. смотрел в интернете, так там уже русское народное единство, они уже хотят и Витебскую народную республику сделать. И, ну, то есть хотят повторить сценарий украинский. Як ви думаєте, наскільки реальна така небезпека? Чи є у їх тут сили, які ви їх підтримали? Есть силы, которые поддержат их, но все дело в том, что вот я еще раз говорю, что пропаганда, она настолько сильна. Я сейчас разговаривал с людьми, там, они мечтают о Советском Союзе, у них друзья, это Россия.
Но, извините, то, что сейчас творит Россия, ни в какие рамки вообще не вписывается для здравого человека. Смотришь, там ложат столько людей, спрашивается, чего ради? Что вам мало 1/6 части суши? У себя порядок не могут навести. А давайте им вот русский мир они строят. Этот русский мир они уже настроили такой, что правильно человек сказал, что уже войной попахивает. Но я думаю, что если они там что-то начнут, уже крупномасштабную войну для России 2 недели, она перестанет существовать как государство, потому что потенциал Америки и западной НАТО, они там в разы превосходят. Современная техника, технологии, все современное. Мы же живем, вот вы посмотрите, мы живем, самый дешевый газ получаем, да? Самый дешевый нефть. И что? Что мы лучше живем? Цены поднимаются. А все из-за того, что стоим и клянчим эти деньги, вместо того, чтобы развивать свою экономику на примере таких стран, как Австрия, Бельгия. Что, у них газ свой есть? Нету. Но живут они нормально, не ездят, не просят денег. Дякую. Скажіть, а як вас зовуть? Николай. Со святом вас, Миколай. Дякую. Ну ось ми, може бути, ще протягнемо тут, поки люди, так ми будемо тут знаходитися, і люди говорять і політичні теми, події в Україні, рост цен, звісно, це не впливає. Скажем, нас цвіточний настрой это криху псуе, але без гэтых рэчаў немагчыма абмеркаваць, тым больш людзі сустракаюцца не так часто бываюць дазволеныя акцыі ў Мінску. Давайте яшчэ пройдземся, паглядзім, як людзі згортваюць сцягі, аб чым яны гутараць. Когда иду, не надо меня отвлекать, ага. А то я сейчас... Співали разом. Я чула. Во. Мы будем с этими водами. Могли бы выступать, я не знаю. Я могу его потримать. Иди сюда. Громче. Dzień maje wody, jabłki, tańsze świara wody, lasów наши, отбиваю сладом, ворон там кричит, с волком родным братом, полыхает там, вогнищами небо. Да, справді відпускаються. Це ваші сябри, так? Так. А ви просто однокурсники чи... Ні, ми просто знайомі, сябруємо. Ну так. І к нам приїхали так само наші сябри з Великобританії. Із Баку, із Азербайджану. Подтримати нас. Вот так. А вы как вы так собрались? Как вам удалось организоваться? Международной такой... Просто все такі, да.
у гэтай сферы, там у нас шмат сяброў за мяжой в Беларусі. І жывем нават разам. На одной земле? Да, на одной землі. А в одной квартире? Да. Некоторые. А вы говорите по-белорусски? Трохи по-белоруску. По-белоруску? Але мені просто нема шмат практичку з білорусами добрими. Ви добре говорите? Дякую, щиро дякую. Який ваш настрой, як вам сподобалося гэта? Мне вельмі сподобалося тут сьогодні. Не ведаю, добрая атмосфера такая. Так. Песни пели? Так. Скакали? Так. Напевно. А откуда у вас такая пригожая вышиванка? Набыў у Івано-Франківску, калі быў у краіне, у апошнім годзе. Ну, то так. А скажите, калі ласка, Антона тут няма? Антона з Радіо Свобода. Антона з Радіо? Так, я... А ви з ним, я вам передам привітання нашим колегам. Напишу йому. Вам сподобалося, так? Так. Добре. А можна ще з подаром з Азербайджана? Ви розумієте білоруську мову? Минске? Все-таки да. А что особенно вас вот возмущает? То, что очень сильно давят, и последний год вообще закрыли почти все НГО, и политические партии вообще не активны почти. Многие оппозиционеры пошли за рубеж, иммиграцию. Пришлось, потому что их избивают и в тюрьму отправляют, поэтому это очень напрягает. А как события в Украине повлияли на обстановку в Азербайджане? В Азербайджане, в принципе, Азербайджан сначала поддерживал Украину полностью. Приняли Крым как бы. Но какие-то выводы вашей власти с точки зрения зажимания? Они, да, еще больше давить на людей, на оппозицию. Ну, в принципі, можна. Добре. Тоді включаємося. Мова зараз може... Добре, Богдан готовий з вами допомагати. Так що, включаємося? Ну, зараз. Полезен. Так найдите, он там вот на мостике. Свято завершается, детки гуляют. Есть нагода, я хотел еще одно невеликое интервью с одним из организаторов, сябром аргкомитету святкування Дня волі від білоруської християнської демократії Віталієм Ривашевським, попросити його підвести виники сьогоднішнього свята, відзначення шестя. Ось, накольки воно було справді святочним, і накольки, як ви лічите, ті, хто організовував, виконали свою задачу, свої задуми. Ну, шесте сёння атрымалася, нягледзячы на спробы уладаў яго сарваць, нягледзячы на забарону фактычную правядзення мітынга, таму што мы прасілі мітынг у зручны час, калі людзі вяртаюцца з працы і могуць взяць удзел у мітынгу. І вось на знак пратэсту, як вы бачыце, сёння ад мітынгу арганізатары адмовіліся, але тым не менш шэсце атрымалася. Таму што было вельмі шмат моладзі, што было чакана, больш за 1500 людзей па нашым падлікам сёння ўзяла ўдзел у шэсці.
іх было б у десяткі разоў больш, я перакананы, калі б гэта быў зручны для людзей час, бо многія працуюць, і гэта было відаць па ўдзельніку. Як вы лічыце вось тое, што людзі прыйшлі пачуць з Москвы, пабачыць, што беларусы салідарныя з Украінай? Вы ведаеце, я думаю, што сёння самае галоўнае, каб беларусы пачулі і пабачылі адзін аднаго. Таму што вось не хапае гэтага натхнення, не хапае веры ў сваю моц, у моц і патэнцыял свайго народа, не хапае веры, напэўна, адзін у аднога. І сёння гэта такая унікальная магчымасць на масавых мерапрыемствах пабачыць, што Беларусь ёсць, што ёсць нацыянальная свядомасць у беларусаў. Вы бачыце, як шмат моладзі было, і моладзі такой нацыянальна скіраванай, патрыятычнай. І вось я думаю, што гэта галоўны вынік такіх мерапрыемстваў і галоўны вынік такога свята. Ну і безумоўна, я думаю, што вось гэты маленькі сігнал, знак нашей солидарности с украинцами, а таксама знак с усімі тымі расіянамі, которые змагаюцца супраць путінскага режима, которых путінскі режим таксама зневажае, забівае. Таму, безумоўна, гэты голас будзе пачуты. Вы не ведаеце пра затрыманых у выніках, ці там кагосьці па дарозе? На пачатку акцыі быў затрыманы, я ведаю, Барт. Падчас шэсця не паступала інфармацыі пра тое, што хтосьці быў затрыманы, но мы пастараемся до конца, пакуль людзі не разыходзяцца, прасачыць, каб вось тут пабыць, каб пабачыць, ну і перадухіліць магчымае затрыманне. Віталь, дзякую вам вялікі. Са святам вас. Са святам. Жыве. Ну, такім чынам давайте мы глянем. Ага, ну, людзі яшчэ не все разыходзяцца, тым ліку і нашы беларускамоўныя англічане, і іншыя замежныя госці свята Дня волі ў Менску. Па меры магчымасці мы яшчэ будзем хадзіць тут, гутарыць, але выглядае, што акцыя скончылася, і арганізатары заклікалі адзначаць сённяшняе свята, Дзень волі ў хатах, у кавярнях, у рэстарацыях, хто як зможа. Магу падсумаваць толькі тое, што акцыя прайшла мірна, было каля 1500 чалавек, было шмат бела-чырвона-белых сцягоў, былі украінскія сцягі, сцягі еўразвязу, шмат лозунгаў, шмат плакатаў з заклікамі да міру, да спынення вайны і расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Адметная сённяшняя акцыя сапраўды была тым, што шмат выйшла моладзі, студэнтаў, маладых працаўнікоў, скажем так, неўрадавага сектару. Вось, былі прадпрымальнікі, былі фермеры, былі і, скажем так, старажылы апазіцыйных акцыяў, але яны былі гэта разам у меншасці. Былі апазіцыйныя лідары. Вось, людзі спявалі песні, спявалі Ляпіса Трубецкога, спявалі песні НРМ, людзі скакалі, пры гэтым вывукваючы, хто не скача, той маскаль. Вось, гэта было жартам, але гэта, магчыма, і сур'ёз, таму што сітуацыя ў свеце заклікае задумацца над тым, што адбываецца ў Украіне, як паводзіць сябе ў Расіі. І часам нашай размовы, цягам нашай пры ўключэнні ў інтэрв'ю казвалі, што людзі заклапочаныя і вельмі заклапочаныя ва ўкраіне, што гэта пагражае Беларусі. І нягледзячы на, скажем, святочную атмасферу, людзі аб гэтым гаварылі, выказваліся, людзі перажывалі. Вось, дзякуй вам вялікі, што былі из Радио Свобода, глядели нашу відеотрансляцию. Заставайтеся на сайте Свободы, читайте наступные падрабязнасці, ці сапраўды хтось затрыманы, ці не затрыманы, читайте на нашем сайте svoboda.org. Ну, я хіба буду развітацца з вами. З вами быў гэтыя 3 гадзіны па вуліцах Мінска шэсцем, святочным шэсцем на Дзень волі хадзіў Валер Каліновскі. Да пабачэння, да сустрэчы ў эфіры. Хоть бы какие-нибудь хоть задать голосы за другого кандидата.
А некоторые вовремя не ходил, потому что я прописано и тут удельничалось. Думаю, что тут, тут уже виник, хто стане, хто буде. Уже відомо, Лукашенко буде. А змагатися є сенс? Змагатися, я думаю, що змагатися треба, завжди треба. Но виник буде президентом, вже відомо. Я не знаю, этому человеку везде. Что ему там же повезло? Ну, что повезло? Вот Украина. Это ему повезло? Повезло ему. Мирным шляхом. Да, мы белорусы, мы все-таки не креслим, что мы толерантные, а некоторые говорят, что мы трусливые. Вот. И все-таки не треба доводить такого, что один на одного, брат на брата, ведаете, но это не шляху наш. Я думаю, что Лукашенко до головы, что треба коли-нибудь остановиться, соступить другому дорогу. И может тогда он вошел бы в эту историю Беларуси. А если он будет цепляться до после за эту владу. Знаете, все мы ходим под Богом, вот, мы не вечные. Вот. Он был Туркменбаши, золотые статуи писал. И пошел туда. И многих диктаторів. Кто-то так это виходить, кто-то так. Дякую за ваше міркування. Да. Со святом вас. И вас так само со святом. Целую эту самую вулицу пройшов. Со святом. А за вами, пред вами ходи, ви за ким у погоню спяшите, де шлях є.
мабуть, я жадаю бачити. Валер, ну делай. Ну все, стойте там. Сгубился наш репортаж. Что это такое? Побегли за ним. За хлопцами за это. Мы просто повинны засыпать. А кто там такие? Хлопцы. Конечно, Нет, это хлопчики они нормальные, а вот это эти побегли. Которые я сказала. Ну, да, вот это где уже с техникой. И такой походкой. И само оно. Расскажите, что удалось, кто побег? Которые у балакла, я не ведаю, Ганна. І йшли хлопці, два молодих зовсім хлопчика, і вони були у балаклавах таких ось. І вони йшли за нами, і нормально йшли, собі червоно-білі стяги. І тут вони вирішили ось там сісти вже, вести до этого, і за ними побігли. Ні, в гори побігли. Так, вони Трансляцію з Шестя,
і святкавання Дня волі у Менску. Праходзяць людзі праз вуліцу Сурганова, і я гляджу, што вельмі на вялікую адлегласць расцягнулася калёна. Хіба на, бачыце, у тым баку толькі Кальзарыгай уже знаходзіцца, то есть каля кіламетра як мінімум, і бачым, што даволі шмат людзей, ну, тысячы, паўтары, можа быць, дзве, сапраўды удзельнічаюць, вельмі спакойны, такая атмасфера, добрый настрой, людзі святкуюць, ім на знак вітання гудзяць машыны, якія праязджаюць побач, вельмі шмат бела-чырвона-белых, украінскіх сцягаў, розных транспарантаў. І в цэлым святкаванне праходзіць спакойна. Давайте пройдзем далей з людзьмі, пабачым, што будзе адбывацца ўжо на самой плошчы Бангалор, куды накіроўваюцца людзі. Так. Ну і можна сказаць, што, канешне, ёсць інфармацыя аб тым, што калі нехта апрануты ў маскі, хаця ну, казалі, што недзе наперадзе ёсць, што такіх ёсць пагрозы атрыманыя, вось, і што міліцыянты ў цывільным ці тушкі пагналіся за некаторымі удзельнікамі дэманстрацыі, але на гэты момант ніякіх сур'ёзных, скажем, правакацый ці патрэбы нейкіх арыштаў затрымання фактычна не было. Таму гэтыя дзеянні хіба неадэкватныя. Ну а мы тым часам постараемся працягваць інтэрв'ю, размовы. Вітаю, Алесь Бяляцкі. Алесь Бяляцкі, я тебе віншую, что ты давно уже не удзельнічаў у шэсцях. Колькі ты пропустил? 3. 3 пропустил, тому? Ходил весь час. Да, это для меня на кожное свято 25 сакавіка. Я мяркую, што кожны сведамы беларус павінен сустракаць яго на вуліцы грамадою разам з іншымі. Это мусіць быць такі дзень адзінства, і яго павінны бачыць людзі, таму вот я сёння і з задавальненнем выйшаў і вот іду. Добра, не спяшайся, калі ласка, каб мы паспявалі пагутарыць. Скажы, леташні дзень волі, ён быў дзень няволі у цябе? Былі віншаванні з днём волі, было даволі багата паштовак, лістоў з гэтым днём. Я таксама адказваў на іх, і таму маральна і душою я быў таксама з тымі, хто святкаваў яго на волі. Ну, а рэальна это быў звычайны працоўны дзень, то адпаведна я працаваў, там дзесьці штосьці пакаваў у Швейнінцы. А пакуль ты адсутнічаў на традыцыйных шэсцях у Менску на дзень волі, і зараз глядзіш, атмасфера змянілася? Трэба сказаць, што зараз вось гэты украінскі чыннік, ён дадаў нейкай актыўнасці, мне здаецца, нейкую такую свежую плынь унёс. Людзі рэальна адчулі зноў, што каштоўнасць незалежнасці і пагрозу для незалежнасці. Таму нават у такі неспрыяльны час мы бачым, што от моладзь выйшла, тыя, хто мог, выйшаў. Таму настрой, я сказаў бы, вот у людзей больш такі бадзёры, чым песімістычны. Але людей немного? Ну, як для мяне, то багата. У лепшыя часы выходзілі там десяткі тысячаў. Так, ну прыйдуць яшчэ такія часы. Як ты глядзіш на сёлетнюю там выбарчую кампанію, далейшыя падзеі ў Беларусі? Гэта нас хвалюе, безумоўна. Ці ёсць нейкі шанец нам? Шанец ёсць заўсёды, але гэтым разам, мне здаецца, наш шанец не будзе звязаны з гэтымі выбарамі, якія нас чакаюць. Ну і твой погляд на тое, што адбываецца ва ўкраіне. Наколькі яно ўплывае на нас, на дзень уладаў, на разуменне грамадства? Ці дае гэта нам зразумець? Яно ўплывае, і гэтыя вектары ўплыву, яны розныя, і я думаю, што мы яшчэ да канца не ўсведамляем, наколькі моцна оно ўплывае на Беларусь. Я думаю, што гэта ўсведамленне, вось оно ідзе нейкі аналіз, і вельмі важна, каб у украінцаў атрымалася тое, што яны задумалі, і тое, што яны зараз робяць. Тады будзе шчасціць і нам. Дзякуй вялікі, Алесь. Алесь, сёння сапраўдны дзень волі. Дзень волі і на волі, і на шэсці дзень волі. Са святам! Дзякуй, Валерий. Вельмі прыемна. Хацелася б мне яшчэ тут
Дзяўчына прайшла прыгожая, і на твары былі червоно-белые такія, як это назваць? Малюнак, так? Колеры. Вось, хацелось спытаць яе, ну, спадзяюся, што мы яшчэ яе пабачым. І пагутарым, хто яна і чаму яна так прыгожа свае шчоты. Цікава. Вось, ну і працягваем. Так. Ну і традиційно сказати, що традиційно білоруські демонстранти, послухняні в сенсі правил дорожнього руху, спиняються на червоне світло, йдуть виключно. Вулиці Сурганова і Бяды на самым версе. Нехта разгарнув вялізны бело-червоны белый сяг. Это сколько тут, може, 15-павярхові. Ось вельмі цікава, адметна. І ніхто гэта не бачыць, пакуль што проч нас, ну, прынамсі, са спецслужбаў ніхто гэта не здымае. Але гэта нехта такім чынам павіншаваў Менчукоў са святам 25 сакавіка. Увогуле, калі я зараз гляжу на гэтыя вялікую, фактычна, калону, сягоў бел-чырвона-белых і сіня-жоўтых украінскіх. Ну, я прыгадваю лепшыя часы, калі было больш шматлюдна, больш весела, больш святочна. Так што у мяне ў цэлым настрой вельмі пазітыўны, шчыра вам скажу. Вось, спадзяюся, што гэта будзе да канца так спакойна і годна адзначэння Дня волі ў Беларусі. Ну што, паспрабуем і мы перайсці на той бок, але таксама, як і ўсе дэманстранты, выключна на зялёнае святло. Таму што вось суровыя мужчыны в аднолькавых куртках чорнага колеру, ОМОН яны прапільнуюць, адсочаць. Ага. Добрый день. Ну вось мы, можем мы з вами крыху паговорыць, так, гаспадар арганізатар. Добрый день. Добрый. Это Миколай Козлов, один из организаторов и заявник это я. Да. Скажите, будь ласка, на гэтым, скажем, инцидентов, затрыманняў, там, вы не видите? Пока нет. Все спокойно? Неизвестно, пока все спокойно и вполне себе дружелюбно. Которые писали в социальных сетках, что нібито есть люди в масках, и их могут затрымливать. Были тут в масках, не в масках? Я не видел, но когда мы общались с ГУВД нашим, мы обратили на это внимание, что могут быть провокации, но и сами готовы как-то к таким вещам. Я имею в виду вот эти в социальных сетях «Русский мир» там и все остальное, там попытки сорвать наш праздник. Поэтому, в принципе, мы готовы как морально, так и... Но ничего такого не здарилося? Пока нет, слава богу. Добре, дякую. Пильнуйте далей, сочите. Дякую, удачи. Там есть манекен. Ну ось спадар Козлов сказав, що все спокійно було, але свідки кажуть, що були такі дробні інциденти на рагу Якуба Колеса і Сурганова з інтерната студентського, нехто кидав у кальону яйки. Істотних пошкоджень не було, але нехто сапсував таке одіння. Ну нічого, це терпимо, я думаю, що це ми переживемо. На асфальт навіть упало. Ну так, комусь не сподобалося, тому що люди вийшли національними стягами. Ось. Було ще кілька чоловік з якими там у кашулях ніяких дивних, які спробували довести, що не треба там такі стяги, що питання задавати, але так само істотним ніяким інцидентом це назвати нельзя. О, покуль ми йшли до скрижування, стяг прибрали. Нехто таки залез. Управдом ніякий пильний знайшовся. Организаторы казали, что на площади Бангалор будет короткий митинг, але канчаткового рашення в їх не було.
на конт того, ці будзе мітинг, ці не. Яны хацелі правесці канцэрт у гэты дзень, але гурты аказаліся занятымі, не змаглі пад'ехаць, і з апаратурай, як заўсёды, праблема, таму без канцэрта. Паход па вуліцах Менска са сцягамі, это таксама святочна і прыгожа. Хочу адзначыць, што гэтых амонаўцаў у чорным даволі шмат, правда? Сколько тут этих амонаўцаў у чорным? Много, я думаю, что очень много. Вот они идут такой колонной на всю длину, а я ехал на транспорте, очень много людей как бы прячутся. Я думаю, что очень много. Милиция сейчас вся городская на усиленном варианте несения службы. В чем тут небезпека? Трудно сказать. Мы же на зеленое светло ходим. Да, но все, властью это воспринимается как вызов, как, я не знаю. Тренировка. Как тренировка, да. Просто приходят там постоять, помахать стягнуть судно, а как поспевали песни, там, то есть стужку пораздавали, может быть, на вот карагоды поводили, народные песни поспевали, как бы отчувалось и сопроводилось такое, и было почуття свята, так. Так карагоды у нас еще напереди. Это файно, ось бачите. Скакать будешь? Я скакать не буду, я на праці. Скажи, что пускай он иногда смотрит. Что там на тебя? Оператор моих претензий. Это часто было. Ну, мы по тягам. Можно с вами поговорить? Нет, можете вы спуститесь, если я поднимусь. Добрый день. Вы так, можем так сюда только станем, как было бачно. Вы так опранутый, як боец добровольчего батальона. Я стрейболист. Ну, это моя повседневная одежда, по сути, потому что она практична, удобная, и, в общем-то, я, по сути, отказался от гражданского варианта. А это стрейтбол? Стрейкбол. Да, это активный отдых. Скажите, а чему вы взяли украинский стяг? Потому что я украинец. Откуль? Сначала из-под Полтавы, потом жил в Крыму, а потом приехал сюда. Скажите, вот, коли ласка, ви бачите тут і інші з стягами, і білорусами сутикаєтеся. Ці білоруси достатково проявляют, скажем, солидарность, один на дом с украинцами, скажем, с вами. Да, мы братские народы, я считаю. Дело в том, что я живу уже здесь 10 лет. Ну, я считаю, что мы больше братские народы, нежели с другими восточными соседями, можно так. И будем показывать пальцем. Да. А то, что отбывается на вашей родине, як вы это особисто переживаете? Очень плохо, потому что я считаю, что это оккупация, прямая агрессия, и я считаю, что данные действия невозможно в нашем цивилизованном мире. Я считаю так. Когда соседи, на которых рассчитывали в качестве охраны в случае нападения третьей стороны, сами выступают агрессорами и провоцируют, это неправильное действие. Когда было ядерное разоружение Украины, Россия и США выступали гарантами мира в Украине. И тот факт, что сейчас одна из этих сторон сама развязала войну, я считаю крайне негативным фактом. Вот, мое мнение. А вот как вы оцениваете позицию белорусских уладов Александра Лукашенко вот в этом конфликте, скажем? Я не считаю, что... Не миротворец? Нет, не миротворец, он... Это отдельная тема, можно так сказать. Добре, ну і почне питання я хотів задати. Ви видите, що в Україні шмат людей носять от таку форму, як ви, тільки по іншій причині. І ще бронекамізельки носять, і собралася велика. Коли в Білорусі, не дай Бог, ніж такое, ці підніметься, ви движете, така кількість волонтерів, добровольців, такое громадянская супольность настолько развита, ці нет? К сожалению, мне кажется, что не поднимется. Будут люди, которые будут готовы отдать свою жизнь, но многие все же больше себя чувствуют
славянами, и некоторые даже говорят, Кирилл, то, что я русский, нежели, ну, несмотря на то, что у него паспорт, то, что он должен защищать свой стан на сторону своей страны. Дякую вам велике. Со святом вас. С Днем воли. Ніхто не чекає, і ти не чекаєш. Дякую за броню! Ну, а гэта ўжо спявалі гурт «Молодзь» спяваў песні НРМ. Як бачым, спевнікі, якія раздаюць прадстаўнікі арт-сядзібы, спатрэбіліся, людзі ахвотна далучыліся да спеваў. Раздавалі. Ну, давайте вам будете спевать? Тады верыце. Ну что, пройдем крыху далей и поглядим. И вот люди дают интервью польскому радио, журналистов сапраўды шмат, розных телеканалов. Вот Олесь Лагвинец, вот. Со святом вас, Олесь Пашкевич, и вас со святом. И кто это? Богдан? Витаю, Богдан. У тебя украинское имя, а тебе белорусское? Белорусское. Белорусское. Что это за свято, ты ведаешь? Угу. Какое? Воли. День воли. Со святом тебе? Дякую. Дякую. Ну, дякую тебе. Лист некалькі слов. А для вас что значит это свято? Початков наших. І не тільки державних, не тільки національних, але й творчих, і быццёвых, экзистенцыйных. Вот я спытаў маленького хлопчика, что такое. Он ведает День воли, а старейшие проходили люди, дети уже дорослые люди, 20-25 годов, не все ведают. Ну, гэта да лепшага. Будзе моладзь вучыць старэйшых. Горш, калі наадварот. Калі моладзь, калі дзеці не будуць ведаць. Чаму, скажем так, апошнія гады ніхто не хацеў расказваць пра тое, калі стваралася незалежная Рэспубліка Беларусь, скажем, у школах, у універсітэтах, пры тым, што мы існуем як незалежная дзяржава, ёсць прэзідэнт незалежная дзяржава, урад незалежная дзяржава. А вы думаеце, цяпер расказваюць у школах? Я і кажу, што і зараз не расказваюць, і апошніх гадоў 10, напэўна, не. Ну, рытарычнае пытанне. Это вельмі незразумела, ніхто не зразумела. Ну, нідзе ў свеце гэтага, да. За выняткам некалькіх краінаў. Мы гэтага не зразумелі. А як вы патлумачылі вот гэта? Што гэтым хочуць улады паказаць? Ёсць толькі адна запатэнтаваная Рэспубліка Беларусь, у якой ёсць гісторыя, якая пачынаецца з 94-го ці 95-го года. Да таго Беларусь была несчастная, гарэтная, бядотная. Іншага адказу. Это вельмі нетрывалы падмурак, для дзяржаўнасці. Тым не менш, на дзесяцігоддзі яго хапае пакуль. Вы бачыце, тут шмат украінскіх сцягоў. Людзі, нават і самі, некаторых я пытаю, некаторыя самі абзываюцца на эту тэму. Калі, не дай Бог, нешта здарыцца ў нас такое, як у Донбасе, ва Украіне, ці будуць ёсць у нас сілы для супраціву і ў дзяржавы, і ў грамадства, і ў людзей, ці будуць нас валанцёры? Ну, я думаю, у нас нема перадумоў для з'яўлення зялёных чалавечкаў. Яны ўжо прыйшлі? Яны былі, яны не выходзілі. Яны не выходзілі, так. Сидеть постоянно. Так што у нас будзе спакайней. Іначай? Іначай. А будзе? Будзе. Інакш бы мы не былі. Усе разам. Дякую вам вялікі, са святам. Ну, а можна ваше меркаванне спытаць, як вас завуць? Советский Союз, другая дорожка без намордника. Владимир Ильич.
Абсолютно, так? Ну, так ваше міркування, от ви сказали про зелених чоловічків. Так я не тут уже давно. И по ВВП, это, скажем, пошли защищать русский мир. И все. Тут одно мгновение. Все, он, Ганцевичи, там еще одна база, там, Баранович, Бобруйсь, там уже стоят. Ну, нібито Лукашенко там виступає Ой, миротворцем. пробачка, это не ведаю для кого. Фальшиво. Абсолютно. Гнида вонючий, вываленный Ксенгарский. Ну, это мы не будем, давайте такими словами так сказать, выражем. Это мы выражем за эфиру, так? Так. Але давайте таким целым скажите, чому, скажем, все-таки не так шмат людей тут пришло, вот ваше міркування? Чому ваші сусіди не прийшли? Ті прийшли? Ні, я тут шукаю знайомих, це вже старі, я вже старий, так, от, давно вже не був, тепер прийшов, Карифана тут одного нема, ну сладкого нема. Скрутили нас. Абсолютно. Гайки так закручені. Ні туди, ні в Красну Армію. Это что, на праці, адміністрація, ці, скажем, ці міліція? Тут все. И про ментов я не кажу, теперь собака крутит хвост уже. Они уже ему не перепливаются. Ну, а для вас это свято сьогодні? Конечно. Віншую вас з святом. Дякую велике за ваш емоційний, цікавий оповідь. Дякую. Добре, нас є жадаючи добавить. Коли ласка. Того, что не так много людей пришло. Поэтому улады поступили вельми креативно. І вони у 15. Поэтому все люди больше на праці. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, добре. Ось, не чекаємо. Олесь Миленкевич, добрый день. Мы рады вас. Просто нос у нос. Лидер руху за свободу Олесь Миленкевич. Можете в той бок поглядеть, там наши глядачи. Гэта свято з чим для вас, з якими почуттями? Я люблю Беларусь. Хотелось, чтобы это было взаимно. И я думаю, что это свято, вот у сёння, это свято, перш за все, повинно давать подставы для оптимизму. Что тыя люди, якія, бачите, незалежны, вольны, что яны ёсць, глядячи на пессимизмы, нигилизмы, поразы и так далее, мы не маем права сдаваться, тому святая справа оборонить краину свою. И тыя, что собрались, яны особливо любят, ахвярно любят. Ну, вот тут человек перед вами говорил, когда интервью давал, сказал, что белорусов скрутили, затиснули, не дают пикнуть. Видите, а что у советские часы было лепше? А что уж из Калиновского, коли разгромили повстание, было лепше? Так само, ну, было вельми непросто, складано. Я памятаю, коли у Городні на початку 90-х мы робили белорусизацию, такую хвалю, такий уздим был великий у школах, в університеті. Ну, зусім люди не вірили, що щось можливо. Раз певний час, по 3 роки вже много було зроблено. Зараз, можу сказати, знов розбурилося, знов нема. Але, видите, такі бувають хвалі і белоруса оптимизму, белоруса нигилизму. И я думаю, что вельми важно заховать у себе вот эту волю и веру. И думаю, что шанс у нас есть. Я николи не сдамся, и таких людей шмат. Но вы больше оптимист. Я мусишь быть оптимистом. Ну, коли руки складешь, что вот там уже будет полная подстава до того, как ни во что не верить и на могилке исти, а не прямо. Про это мы не будем. Але вот скажите, тем не менее, суровый час мы живем. Ці могли бы вы, скажем, 1,5 года подумать, что мы доживем войны на территории колишнего братской Украины, не только колишнего Советского Союза? Я думаю, что про это никто не думал навіть у дурном сне. И ни один эксперт, и ни один политик, что такое магчимо. Але, бачите, злое отраджается легче, чем доброе. И вот это вот злое, это постимперский синдром российский. Не хочет отпускать из империи іншие народы, які мають право на свободу и незалежное існування. И сегодня я думаю, что вот то, что здарилось на Украине,
з одного боку трагедія, ми побач з ними солідарні, а з іншого боку для нас наука велика. Що сама свобода не упаде, за її треба змагатися, її треба відстоювати. І Україна для нас приклад того, як народ може об'єднатися, консолідуватися і відстоювати своє право на своє «я». А як ви оцінюєте, скажімо, білоруські влади, Лукашенко у гэтым конфликте и в потенційній небезпеці, ці вони адекватно можуть реагувати, вони можуть посприяти спиненню війни в Донбасі? Знаете, я не прихильник шукати, у кого які мотивації. Часто кажуть, а от він робить це тому, що хоче заховати владу. Звісно, хоче це робити, перш за все, для влади. Але мене цікавлять конкретні кроки влади, конкретні кроки демократів, простих людей. І, безумовно, Білорусь сьогодні відіграє позитивну роль в цьому конфлікті. Москве вельми важливо було, щоб самий близький союзник был побач, как и Осетию Абхазию признал, и как признал Крым и так далее. И то, что улады это не робят, треба сказать, добро робится. Я лечу, что это вельми важно. Хопит сила в цене, это залежит от стану экономики. Экономика, на жаль, и это яны зрадили, моцно залежная, абсолютно залежная. Вот сегодня треба займаться тем, как экономика отходила от диктата России, бо от экономики залежит политики. Ну, сьогоднішнє свято дозволили нам відзначити у Менську, а, скажем, у Городні не в Берасці, не на пікет, ці укладання кветок, і то забороняють. Що це пироги на місцях, це свідома політика? Влада боится всего, что массовое, что вуличное, и она боится за себя вот выборчи. Но реакция натуральная, потому что им здається, что все вот те, что тут собрались, что они могут разбурить Беларусь, а это люди хочуть її будувати. Ну и довгий шлях до того, как зрозуміти, что есть оппозиция, что она потребна. Колись в университетах мы учили там одинство и борьба супротлеглости. Было ж такое? Так у нас супротлеглость знищається, такой борьбы не может быть. А нема борьбы, вот что в философии завсёды было, нема борьбы, то нема и развития. Развития політичного, нема економічного. Мне здається, що треба вернуться хоча б до той філософії, яку ви вивчили. Супротлеглості мусять бути, і вони мусять відкрито, публічно поборничать поміж собою. Тоді буде шанс на нову Білорусь. Дякую велике. Дякую. Олесь Міленкевич був у ефірі Радіо Свобода. Привітання Радіо Свобода. А что я? Что? Добрий день, со святом. Левон Баршевський, один з тих, хто здобув незалежність для Білорусі у 91-м році, депутат сесії незалежності Верховного Совета 12 скликання. Яке це для вас свято вот сьогодні? Традиційне, ритуальне, звичайне? Ці є сьогодні нечто особливе сьогодні? Ну, ёсць асаблівае ў тым, што настрой, як бы сказаць, ён святочны, але кароткатэрміновы, бо ў цэлым настрой не святочны, пагроза незалежнасці можа самая вострая за ўсе гады, бо, як кажуць, скінуты маскі, фактычна мы апынуліся ў сітуацыі ваеннай амаль што, і гэта трывожна. Але з іншага боку, я спадзяюся, што гэта ідэя 25 сакавіка яе немагчыма знішчыць, бо яна настолькі станоўчая, настолькі пазітыўная. Калі беларусы нешта нарэшце спадобіліся ў палітыцы зрабіць у 18-м годзе, гэта будзе прыкладам для ўсіх. У любы час, нават калі будуць яшчэ горшыя часы. Пасеянае зерня. А пасеянае зерня абавязкова будзе ўзыходзіць. Сёння наш корэспандэнт у Горках быў, сустракаўся са студэнтамі, там ім віншавалі студэнтам, ну амаль што ніхто не ведаў пра гэтую дату, што здарылася. Ну, я хочу сказать, что нават у школьных подручниках дата-то есть сама по себе. Это просто апалітычнасць, тое, что свядома робіцца, что ў краіне один палітык, а значит, никто не повинен цікавіцца, а цікавіцца увогуле рызыкоўна. А моладзь, яна реагуе, лішняй работы не робіць, в тым ліку і
мозгами. Это проблема. Это лянота мозгов. Это лянота мозгов. Тем больше, что больше з тых моладзі ходзіць в інтэрнэт, у сацыяльныя сеткі, інфармацыі цяпер не схаваеш. Толькі жаданне трэба мець і атрымаць. А калі няма жадання ўвогуле пра палітыку размышляць, нават пра гісторыю раздумваць, то гэта праблема. Ці ёсць каштоўнасцю, скажем, для большасці беларусаў воля, незалежнасць? Яна ёсць, але кожны яе ўспрымае по-свойму. Адзін лічыць воля, у меня там 6 соток ёсць, я там што хачу, то раблю, разумееце? Это таксама памкненне да волі. Але ён лічыць, што в маштабе краіны я нічого не зраблю, то я хоць на сваіх 6 сотках буду вольны. Вось іншы лічыць, што маю Мерседес, і мне ім вольна, куды захацеў, туды паехаў. Каштоўнасць такая ёсць, але палітычная, ёсць палітычная каштоўнасць свабода. Вот з гэтым у нас цяжка. Дзякуй вам вялікі. Са святам. Добрый день. У нас есть магчымасць пагаварыць з адным з лідараў прадпрымальніцкага руху Алесем Таўстыкам. Ці вы еще не приходите? Еще маете такую магчымасць? Мы можем с вами поразмаўляць одну хвилинку, мои коллеги пакуль што дазволяць мне это. Скажите, калі ласка, ну тады, калі вы прадпрымальнік, са святам вас? Со святом вас. Скажите, вы сустракаліся з Лукашенко, калі былі прадпрымальнікі? Ведаеце, я не быў запрошаны. Лукашенко, может быть, выбирае свою когорту прадпрымальнікаў. Але я б з вялікім задавальненнем бы пожадаў сабе сустрэцца з ім. Што прадпрымальнікі думаюць пра сённяшняе свята? Пра сённяшняе свята прадпрымальнікі, ну, я могу казаць за сябе, яны ведаюць, што святы, што у нас ёсць у Беларусі свята, і прадпрымальнікі тут такая ёсць, падыходзілі, здароўкаліся, яны прысутнічаюць вось у гэтым святочным святочным сходе. Так, у святочным сходе з людзьмі. Яны ёсць і прадпрымальнікі. Дякую вам вялікі. Вам вялікі дзякую. Мы бачым, што пачынаецца рух, калёны 6. Вось, давайте мы з людзьмі таксама пойдзем. Валер, Фотокамера снимаю, ну холера. Добре. Так, дякую вялікі. Та мы пагутарылі з адным з арганізатараў. 6 заявнікоў святкавання на Дзень волі Мікалаем Казловым. Ён сам былы міліцыянт, падпалкоўнік. У свой час ён выкрыў фальсіфікацыі на акрузе. Як ён ахоўваў адзін з участкаў в акрузе, дзе лідар Аб'яднанай грамадзянскай партыі Анатоль Лябедзька. І пасля гэтага яго кар'ера фактычна спынілася. Вось ён сышоў з міліцыі, далучыўся да апазіцыі, да Аб'яднанай грамадзянскай партыі. І вось зараз адзін з заяўнікоў, адзін з арганізатараў святкавання Дня волі ў Менску. Вось перамовы праводзіць з гарвыканкамам, з управай унутраных справаў наконт забеспячэння парадку на акцыі. Ну, як выглядае, пакуль што у яго ўсё добра атрымалася. Забеспячэнне парадку менавіта. Так, мне коллеги подсказывают, что мы уже подходим до площади Бангалоры, и цікаво, як там буде. Коли буде мітинг, конечно, мы его покажем у прямом эфире, коли будут некие іншие выступы. Ну, вы будете с нами до самого конца, до того, як люди разойдутся. Плюс у тем, что началось 6 у 3 годины, что светло, светлый час суток мы сможем все добро показать. Так что для журналистов это плюс, для организаторов магчыма минус, что меньше людей. Але я сказал, что никто из организаторов и не крывился, что сегодня мало народу пришло. Все наоборот отзначали, что шмат моладзі, что есть студенты, есть школьники, зусім маленькие детки, семьями с мамами пришли. Мы по ходу нашей трансляции размаўлялі з жанчынай, якая 4 дзяцей сваіх прывезла. Адзін з них нават у вазочку. Вось. І дзеці такія свядомыя, беларускамоўныя. Так што цікавасць да гэтага свята ёсць і, безумоўна, яна
сувязі з тымі трагічнымі падзеямі, якія адбываюцца ва ўкраіне. Пра гэта гаварылі многія людзі, з якімі ўдалося пагутарыць падчас цяперашняй трансляцыі. Так, мы зараз паспрабуем хіба апярэдзіць крышачку людзей, каб пабачыць, як будзе там адбывацца на самой плошчы, каб дагнаць паспрабуем калёну, каб пабачыць, што там падрыхтавала міліцыя. А звычайна там на плошчы такую спецыяльную металічную агароджу падрыхтовая міліцыя, металашукальнікі, каб прапусціць за загародку. Ці пагодзяцца удзельнікі дэманстрацыі ісці за гэтую загародку, не ведаю. Магчыма, нехта пройдзе, але магчыма, хтосьці адмовіцца. Гэта так звычайна так і бывала на ранейшых акцыях. Так, як бы нам праскочыць па гэтай, то тут паркуюцца. Это редкий выпадок у целом. Это улады Менска. Відбувається 3 рази на год. 25 сакавіка на День волі, День обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки. 26 красавіка, День... Кевич з двумя маладымі, з двумя нейкімі ментамі. І вельмі цікава, калі ён стаіць, а праходзяць ціхары і все... Які мент Гайдукевич? Які старейший? Гайдукевич, маладзейшы, які зараз. Так ён был і міліцыян, начальник. Нет, так ён вот тут зараз стаіць... Ага, і што ён для чого там робіць? Ну, адкуль ведаю. Ён стаіць з двумя нібыта сябрамі. Так вот зараз сочыць за двумя. Ідуць мужики такія ціхары, падыходзяць паважліва з ім. І йдуть далей уздовж. Ну, больш нічого такого не адбываецца. Не, ну але так, цікава, як вітаюцца... Деталь. Цікава, як вітаюцца супрацоўнікі МУС з... Лідером палітычнай партыі. Не з лідером апозіцыйнай палітычнай партыі. Ну, такую цікавую деталь распавёў адзін з удзельнікаў. 6 лідер ліберальнай дэмакратычнай партыі. Гайдукевич, не памятаю, Сергей то старэйшы, а малодшы уже не памятаю, як его завуць, але ён вядомы тым, што ён быў начальнікам раённага аддзела міліцыі в Менску. І потым пакінуў дзяржаўную службу і пайшоў працаваць у партыю, але, бачыце, знаёмствы вялікія яго застаюцца. У міліцыі все ціхары, як кажуць, яго ведаюць і вітаюцца з ім. Ну, правда, я не могу зразумець, што ён тут робіць. Вот, ніколі нібыта ліберальна-дэмакратычная партыя не ўдзельнічала ў шэсці на Дзень волі і ніколі не была асабліва за беларускую незалежнасць і дзяржаўнасць. Таму, на жаль, мы не змаглі ўзяць інтэрв'ю, але ладно. Прыйдзе на плошчу Бангалор, спытаем абавязкова. Не спряталась. Говорила же я. Ну, вось, а што гэта за чалавек Юра? А вас як завуць вы? Мяне завуць Воля, а гэта чалавек Юрась, ён мой сябра, яму не далі сёння адгул, вось. І ён такім чынам вырашыў прыйсці сюды. Это яго куртка і штаны? Не, гэта мае. А вы студэнтка? Так. Дзе вучыцеся? А вам не будзе праблемы? Ну, у мяне заняткі скончуцца 12:50, таму вам пашэнціла. А што вы Юры перададзіце? Ну, сапраўднаму, не тому вы несеце. Ну, сапраўднаму Юры я перадам прывітанне, мы бачымся за раз на год у гэты дзень, гэтым годам не ўбачымся, таму вось так неяк. Скажите, а вот студэнты ў менскіх ВНУ, яны не цікавяцца такімі рэчамі? Як вы лічыце? Больше. Я спадзяюся, конечно, што цікавяцца, але баяцца. Реально баяцца, так. Што могуць выгнаць з навучання ці што? Выгнаць, напэўна, не, але, можа быць, будуць нейкія праблемы, калі
Калі, напрыклад, яны адпрошваюцца заняткаў, пра гэта там выкладчык не ведае, там ці дэканат пра гэта не ведае, вось, а потым всплывае, што ён быў не там, дзе трэба, вось тады могуць без праблем. Ну так, посварыць. А калі афіцыйна, то, мабыць, не. Не. Насамрэч сур'ёзных праблем не будзе. Не? Ці будзе? Просто посварыць. Ну так. Вам же нічога не будзе. Нічога не Вот зараз покажа вас тэлебачанне, што вы тут прайшлі, ну, так, здымкі пакажуце, і што вам ректор ці проректор. Мне сподіваюся, що ректор мені нічого не скаже, тому що я тут у той час не навчальний, так би мовити, час. Це по-перше, по-друге, я не роблю нічого такого. За що б мені можна було. Абсолютно згоден з вами. Я віншую вас і... Дякую, я вас так само віншую. За святом. Шествие наше працягваецца. Люди бяруць удзел. Студэнты, як мы пачулі, таксама не баяцца нейкіх складанасцяў пасля таго, як яны наведаюць. Мірную і дазволеную акцыю, свята, якое яшчэ не стала дзяржаўным, але людзі, партыі і рухі заклікаюць, каб гэта свята зрабіць дзяржаўным, каб гэта быў выходны дзень, святочны, вясновы. Калі фактычна была адроджаная дзяржаўнасць Беларусі ў 18 годзе. Сёння з такой ініцыятывай у прыватнасці выступіла кампанія «Гавры праўду». Актывісты гэтай арганізацыі пайшлі да дэпутатаў, не да ўсіх, у палату іх, відаць, не пусцілі, але яны прыдумалі ход, пайшлі да дому, дзе жывуць дэпутаты, на вуліцы Лодачную, Менскую, і перадалі ім віншаванні, кніжкі і пажаданні, каб яны разгледзелі пытанне аб прызнанні 25 сакавіка днём незалежнасці Беларусі. Цяжка сказаць, наколькі адрэагуюць гэтыя дэпутаты, але яны такую інфармацыю атрымалі. Мы бачым сярод плакатаў на нашым сённяшнім шэсці «Расія – гэта вайна». Удзельнікі акцыі нагадваюць менчукам, у тым ліку і ОМОНу, што ў суседняй краіне адбываецца узброены канфлікт, што прарасійскія сепаратысты вот люди выказваюць сваё меркаванне наконт Владимира Путина, ніхто ім рот не затыкае. Хотя, магчыма, і фіксуюць. Скажем так, насамрэч, вельмі шмат, я здзіўлены, як шмат міліцыі сёння, шмат ОМОНу, да, і от якраз супрацоўнік ДАІ памагае жанчыне. Які пригожує наші сцягі, паглядзіце, біл-чырвона-білі, як яны і лунаюць у паветры. Просто радасна на душы. І шмат моладзі, я вельмі радасна, задаволена. Старых, конечно, мало на гэты раз. Чаму яны не выходзяць? Мы ўсё ўжо пастарэлі, і хворых, і шмат хворых, і паўміралі шмат. Но вы вырашылі пайсці. Але я, да, хоць старая, але я не... Ну, уже не такі старыя, вы ходзіце, рухаецеся? Хожу, конечно. А як волі ваша сям'я? Семья, кто-то на работе, кого-то нема. Не все подтримывают свято. Не потому, что они не верят, они верят в это свято, они ведают про это свято, але не ходят. Як вас зовут? Татьяна. Татьяна, дякую вам велике, за святом. Будь ласка, і вас дякую вам. Так, не будем порушать правила дорожного руху, бо интервью на сярэдзіне скрыжавання это небяспечна, но тым не менш дагаварыць з жанчынай, якая сама праявіла ініцыятыву, трэба. І вось яна адзначыла, што вельмі шмат моладзі. Згодзін з ёй, моладзі шмат. Шмат маладых, сімпатычных, прыгожых людзей. Вось. Те не баяцца. Вялікая калёна прыйшла ўжо фактычна ў парк на плошчы Бангалор. Але мы побачым, ці пойдуць да месца мітынгу. Мітынг дазволены да 6 гадзін, так што я думаю, што ёсць час сустракацца, размаўляць для людзей. Ну і мы таксама выкарыстаем гэтую магчымасць, каб пагаварыць. Ведь не магу прайсці міма прыгожай дзяўчыны у кветках на галаве і са чырвона-белым сцягам на плячах. Добрый день. Добрый день. Это я до вас подошел. Можно с вами поговорить?
познайомитися. Мене звуть Валерій Каліновський, ми Радіо Свобода ведемо пряму трансляцію з сьогоднішнього шестя. Скажіть, як вас зовуть, хто ви і чому ви прийшли і так пригожо опранулися? Мене звуть Діана, прийшла я сюди і пригожо опранулася, тому що свято. Вот. Чому б ні? День волі. День волі, гэта, ну, як годы, гэта, ну, не ведаю, быццам бы вот толькі ў гэты дзень беларусы пакуль што могуць уздыхнуць свабодна. Хаця хочацца спадзявацца, што ўжо хуткасці не адзін такі дзень у нас. 365. Так. Хаця б. Надеюся, калі это можа здарыцца, бо спадзеў толькі на маладых. Ну, магчыма, ну, вот вы бачыце, сёння я усцешана, хоць людзей, канешне, не шмат, але малайцы ўсе тыя, хто прыйшоў сёння ў дзень у 3 гадзіны на тое, што ў многіх праца, іншыя нейкія абставіны, людзей даволі шмат пры такіх абставінах. А ваши сябры, ваши знаёмыя? Да, і сябры, знаёмыя, і мама моя тут, вот, шмат знаёмых. Ну, а в цілому ти симпатичний, скажімо так, ніяких провокацій нема. Пакуль што не, дзякуй Богу. Ну, вот адзінае, што быццам бы за кімсьці пагналіся, не ведаю, дагналі ці не. Гэта ў Ганны Шапуцкі трэба спытаць, яна бачыла. Вот, а так? Далёка адвялі загародку для удзельнікаў шэсця. Каб яны туды прыйшлі і там правялі мітынг, але глядзім, што большасць пакуль што не хоча туды ісці. За загародку спынілася літаральна у 100 кроках. Ад гэтай загародкі спяваюць песні і скачуць. А тое, што яны скачуць, ну, магу сказаць... Ніхто не критикує. Ні, ну правда. Так. В якому місці? Це в Мінську? Так. Говори, терминово телефон. 6:15. А тобі вже передали у мене таку пораду? Я розкажу. У моєї доньки був приз. Ага. Шановне господарство, у нас були певні технічні проблеми з перебої з трансляцією. Я і зараз не зовсім упевнений до кінця цієї. Є гэта... О, дякую велике. Ці є гэта трансляція, але сподіваюся, що так. І тут люди навіть повіншували Радіо Свобода со святом. Дякую їм великим. Ось, фактично завершається акція на День волі тут. У центрі Мінську люди прийшли на площу, у парк на площади Бангалор и не захотели идти за загородку, где металличные, скажем, такие плоты и металлошукальники, где влады дозволили митинг. Лидеры оппозиции вирішили, что не будут брать удел у тим сценарі, які пропонували влади, і там за загородкою мітингу проводити не будуть. Ось тут, не доходячи до місця мітингу, люди поспівали пісні, поскакали. Ось, хто не скаче, то і москаль кричали. Ось, ну так, жваво і весело. Вот. І починають покраху розіходитися, але, як бачимо, більшість ще стоїть, гутарить, розмовляють. Ось. У цілому акція проходила спокійно. Каля години люди зустрічалися і розмовляли на пляцовці каля кінотеатра «Кастричник». Потім пройшли по проспекту Незалежності традиційно і по вулиці Сурганова. Адметна була акція тим, що було вельми шмат міліції, ОМОНу у новій формі. Правда, вони не перешкоджали, але ось некоторі, скажем так, удельники, міліціянти у цивільним ганялися за удельниками акціями. Принаймні, некілька фактів таких було відомо. І ось зовсім недавно нам позвонила Таїсія Кабанчук, активістка опозиції з Могилевщини, яка приїхала сюди в Мінськ на День волі. Вона повідомила, що міліція, значить, пішла і нібито спробують арештувати представників этой могилевской делегации на Дні волі. Ну, мы будем сочиться, мы будем связываться, побачим, если это насамрэч так.
што там было, ці былі якія затрыманні. На мой погляд, падставаў для нейкіх затрыманняў няма. Абсалютна мірная акцыя, абсалютна добры настрой, міралюбны. Вось няма і тых, скажем так, правакацыйных, на думку некаторых лёзунгаў, якія выдалі. Это кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вось ёсць гучыць тэма вайны ва ўкраіне. Вось некаторыя крычалі Пуцін забойца. Вось такія былі выгукі. Вось, але міліцыя не спыняла іх. Ну і насамрэч это што ёсць? Ёсць выказванне меркавання абсалютна законнае. Так што падставаў для таго, каб когось затрымліваць, на мой погляд, абсалютна няма. Свята прыгожае, свята сімпатычна, вельмі шмат прыгожых маладых людзей. І это адметна сённяшняга дня. Усе людзі, з якімі гаварыў цягам нашага шэсця, адзначалі, што сёлета шмат моладзі, шмат студэнтаў і іншых меншых людзей. Я нават размаўляў з сям'ёй, дзе было 4 дзетак і 1 маці. Правда, яна адмовілася сказаць, дзе працуе, тым не менш сваю сям'ю ўсю цалкам вывела на гэта святкаванне. Вось. Ну, але бачым, што людзі, нягледзячы на тое, што ім падзякавалі і попросили разыходзіцца, не спяшаюцца гэта рабіць. Цудоўнае надвор'е, спакойная атмасфера, леташняе лісце пад нагамі, сонца свеціць, прыгожыя дрэвы. Ну, магчыма, як сказаў нам у размове адзін з лідараў беларускага фронту Рыгор Кастусёў, можна працягнуць гэтае святкаванне ў хатах, у кавярнях, у рэстарацыях, якія сродкі дазваляюць. Ну, але прынамсі правесці нейкі час у парку, на плошчы тут таксама не кепска, таксама вельмі сімпатычна. Вось. Давайте мы постараемся подойти туды бліжэй і пагутарыць з кім-небудзь з арганізатараў, папрасіць іх падвесці вынікі акцыі, падсумаваць, ці задаволены. Вот. Калі ўдасца кагосьці вылавіць з арганізатараў, то гэта было б дарэчна. Добрый день. По-разному только что сказали, что некогда и запытывались, куда вести. Так что я думаю, что затрыманні нейкія ёсць. Просто так прогушал. Некого одного ці некого. Хочется сказать просто, что запаковали, куда вести. И прямо такими словами. Так, запаковали, куда вести. Ведаеце, дякую. Я так думал, что только мы у нашим говорим запаковали. Оказывается, милицианты выкарыстовываете, бачите, кого-то арестовали. Абсолютно. Ну что, зараз дає інтерв'ю журналістам. Може, ми підійдемо, послухаємо, що він говорить. Сидел у концлагерях нацистских, а Степана Бандера робит нацистом. Поэтому, ну что тут, они с ног на голову все ставят. Мы ничего с этим не поделаем. Единственное, что мы, конечно, желали бы, чтобы их запретили на территории Республики Беларусь. И чтобы был украинский канал. Хотя бы... Язык наш вынищается. У нас вельми мало людей размовляют на нашей мове. И за годы Лукашенко это больше стало жахливо, чем при коммунистах. У нас идея нацизм. И самые великие гроши России, менавіта выдатковая на Беларусь, это за знищення культуры и истории. То, что почалося на Украине, вот зараз нас улада полохає, что вам Майдану не треба. Ну, коли перемог Янукович, то бы почалися по всей просторе России, Украины, Беларуси, 37-й год. У потилицю бы людей просто стреляли бы, як ви бачите, який Путин розв'язує сусветную войну, ядерную. Ён уже йде супроть всего света, я кажу відкрито, ну, і події вельми тривожні. Тому треба ось так ось стоять, і них бояться і заявляти. Покуль людей мало, но... Зміцера Захаревича Барда. Пакуль люди збираюць весці, і мы пойдем по крышечку, але таксама по магчымасці пастараемся паговорыць з удзельнікамі сённяшняга свята, з тымі, хто прыйшоў і на месца, і паспяваць песні, і прайсціся по вуліцах Менска з нацыянальнымі сцягамі. Вось, і один з тых, кого я хочу зараз представить, мы будем ісці і поговорить з письменником Владимиром Орловым, з чоловіком легенда, який написав «Незалежність гэта». Я думаю, что этот человек варты того, каб павіншаваць його і спытаць, а что зараз уяўляе собой беларуская незалежність? Я сердечно віншую усіх
священников тут, на Батьковщине, в самых разных краинах, где отмечается День воли. Главное, что Беларусь мае незалежность, мае историчную перспективу. Я верю, что Беларусь будет европейской демократичной краиной, бо исторично, ментально и культурно мы належим до европейской цивилизации, откуль при конце 18 стагоддзя нас вырвали российские штыки. У мяне сёння ёсць дадатковая падстава для святочнага настрою. Уранні я атрымаў у руках свежий зусім асобнік новага выдання маёй кнігі «Імёны свабоды». Віншуем. Дзякуй. Гэта кніга пра тых, хто з часоў Тадеуса Касцюскі і Тадеуса Рейтана змагаўся за свабоду і незалежнасць нашай зямлі. Хто набліжаў Дзень волі, хто змагаўся за ідэю незалежнасці ў 20-е, 30-е, 50-е і в іншыя гады, калі гэта сама ідэя была пад забаронай, калі яна была крамольнай ідэяй. Гэта кніга пра тых, хто змагаўся за аднаўленне незалежнасці Беларусі у шэрагах дэпутатаў Верховного Совета гістарычнага 12-го склікання. Моя радасць сёння з нагоды выхаду гэтай кнігі змешваецца і са смуткам, таму што сярод 40 новых герояў гэтай кнігі людзі, з якімі мы сустракаліся на Дзень волі, ішлі пад гэтымі сцягамі, выступалі. Гэта Рыгор Барадулін, гэта Геннадзь Буравкін, Геннадзь Грушевы, Галіна Семдзядова, якая чырвона-белы сцяг унесла ў залу паседжанняў Верховного Совета. Гэта зусім уяўленні маладыя людзі, якія маглі жыць і жыць з намі, дачакацца новай вольнай Беларусі. Арына Вячорка, Сердзук Вятуска, Юрась Бусляков, Віктор Івашкевіч, які ў такія дні заўсёды быў в самым эпіцэнтры падзеяў. Яны, на жаль, ужо сталі героямі маёй кнігі, таму што гэта кніга пра тых, чый жыццёвы шлях завершыўся. Я спадзяюся, што у бліжэйшы час будуць адбывацца прэзентацыі імёнаў свабоды у Менску, у іншых беларускіх гарадах. Я сардэчна запрашаю всіх, хто мяне чуе, прыходзіць на гэтыя прэзентацыі, каб аддаць даніну памяці тым, хто аддаваў свае сілы, таленты, урэшце вельмі часта жыццё дзеля таго, каб жыла Беларусь, і яна жыве. Віншую. Дякую вялікі, спадар Владимир, віншую вас са святам і з выхадам кнігі. Нагадаем, што гэта кніга з серыі «Бібліятэка Радыё Свабода». 21 стагоддзя. 21 стагоддзя. Дякую вялікі, са святам. Будзеце з намі далей. Дякую. Ну, можа быць, мы пройдзем на сферы? Добра. некое свояние. Подожди, а чем в России уже на каком ты языке размовляешь? Ладно, шановні журналісти, я пропоную на провокатору. На каком языке ты можешь ругаться? Я думаю, ты знаешь, мы на каком-то языке. По-английски, мы будем по-английски. English, sprechen English, да? Будем по-английски. Или дольше? Все. Вы знаете? Мне цікаво. Элементарный один вопрос, на который мне никто не дал ответа. Один.
Які? Чому за незалежну Білорусь, а йдуть флаги Євросоюзу? Так, солідарність з ким? країнами. Меня никто не направил. Я сам пришел сюда ради удовлетворения своего интереса. Настолько дешево действуешь, не работы настолько тупо, что ты даже А знаете, почему может быть это примитивно? Потому что меня сюда никто не направлял. Ты настолько тупо, я вот не знаю... Мне интересен один вопрос. Такой тупой вопрос, что люди не могут ответить. Тебя, в принципе, должны уже спецслужбы унести ногами вперед. Но у нас и спецслужб нет, не стоит. Дякую вам за отказ. Никто не смог отказать на... Скажите, что это БС значит? А вы в интернете посмотрите. Интернет. Google.com. Белградский синдикат. Придите додому, поглядите. Поглядим, дякую. Не заходим человек потлумачить, всякую силу он представляет. А что он хотел? Я не знаю. Что он хотел? Правили люди в чорним. Я вот правильно. Сюди. Керували. Люди в чорним зробили провокацію. Конечно. Добре, зрозуміло. Ну, так, это просто розмова. Я не думаю, що тут вже нечто серйозний інцидент відбувся. Ну, люди виходять, які хочуть виказати згоду, видать, з Днем волі, не ведають, з білоруськими стягами. Серби Белград і чешські. Команда, яка що ще один лозунг по-русски каже, іди, кон ти єбе, можемо ми без тебе. Ставить, как ваше имя? Яке що Борис. Чому ви приїхали сюди в Білорусь? Мама моя. Мама білоруська. Белорус. І от дали вам роботу тут? А я яке що приїхав, здорово, мама. Здорово, плохо, я жив в Белграді. Так ви думаєте, ви готуєтесь тут на роботу, я побачу, скільки вам будуть давати годину. Ну, є ще один болгарський представник, але він має біло-червону-білу стежку, сужечку має. Яке що, да, не болгара, серби. Сербский представник. Так вы за незалежную Беларусь? Яке що Беларусь должна быть Беларусь, но не яке що Євросоюз. Ой, мы за незалежную Беларусь тут Це незалежна, но не Євросоюз. Беларусь – Беларусь. Ага. А у вас мама Беларусь? Ну, Беларусь есть незалежная. Так и что Беларусь незалежна. А по-белорусски разумеете? Мама научила. Так, что... Разумеете, але не говорите? Разумею, я что белорусский стих, як і знаю. Уже ти шмат побачив потилицю оголених, із спінів согнутих, скольоних, зневолених. То, що крики облитості, просьби проклонних, фінал в очі мертві, глядять спрагленно. І так вас однойчі мене тихим ранком з обоїми патронів поклали у кишень. Я тішуся довго, бо хутко бачив призначене мені для траплення мішень. А той, хто триває мене, розлований, закутаний тільки в загад забивай, а я не лялька, воз дедів на дива, викидываю кулі разов так 5, як що у білоруській один із тих. Один вірш, а чий це? Это мої друзі, як що виступала група білоруська червоним по білому. Як що стара група. Дякую, як ваше ім'я? Борис. Борис, дякую вам. Погутарили з білоруським сербом, так виглядає білоруський серб Борис. Цікавий вірш прочитав, але він підтримує незалежну Білорусь, але не хоче, щоб Білорусь долучалася до Європейського Союзу. Мені здається, що не всі з ним згодні, тому що тут на жесті доволі шмат білих стягов і європейських стягов. Люди підтримують якраз долучення Білорусі до Європейського Союзу. Ми протягуємо шесті, і я б хотів просто колегу свого Ігора Корнея поділитися якими враженнями. Ігор, скільки тут людей зібралося? Ну, в принципе, прикидно больше за 1000, натурально. Может, навіть і по 2000. Я думаю, що народу буде болеть, бо ми йдемо зараз по вулиці, по центральному проспекту, і будемо заворочувати на Сурганова, і там не виключено, що і студенти Мистецької академії долучаться до цієї акції. Ну, але, щиро кажучи, трохи здивило, бо
посярод дня собралася дастаткова пристойная колькасць людзей. Былі скептыкі, якія казалі, што ў 3 гадзіны ніхто не зможа прынамсі адпрасіцца з працы ці кінуць свае студэнцкія парты, але вось цешыць тое, што сабралася дастаткова вялікая колькасць людзей. Ігор, ти не перший раз на акціях, просто адзнаць, чим нечим адрозніваецца як журналіст? Ну, ёсць ухіл украінскі, тут уже как бы спрашацца бессэнсоўна. Ёсць ухіл праеўрапейскі, і вось хоць былі такія, ну, это не скажу, что правокацыя, но такія крытычныя посылы такие на адрес того, что не трэба нам еўразіацыі, трэба акцентавацца толькі на беларускіх праблемах, не трэба Украіна. Ну, але рэаліі такія, што ад міжнароднага кантэксту нікуды не падзенешся, і в гэтым сэнсе цешыць менавіта такая шырокая геаграфія. Тут, дарэчы, прысутнічаюць всякие іншых праблемных краін. Азербайджан, дзе зараз таксама праблемы са свабодай слова, з пераследам апанента ўлады. І, ну, то бок, гэта сведчыць на тое, што беларусы неабыякавыя, яны падтрымліваюць і салідарныя з народамі тых краінаў, дзе ёсць такія ж праблемы, як у Беларусі. Дякую, Ігор. Будем далей сачыць за шэсцем, будем ісці разам з людзьмі, гутарыць. Тым больш, што надвор'е нам дапамагае, вельмі цёплы дзень у Менску. Спрабаваў накрапаць дожджык, але на гэты момант спыніўся. Людзі зараз хочуць пачаць рух па вуліцы Сурганова, вялікая тут на рагу. Узкая, тесная вот это ходник, и это заўсёды праблема прайсці по гэтую частку маршрута по Сурганова. Мы прошли, побачили новая форма. Это у вас новая форма? В новой форме. Менский ОМОН стоит в новой форме. Видны такие аккуратные куртки, нашивки, шапки черные, строи. ОМОН ахоўвае нас от того, как люди вышли на проездную частку. Так само шмат милиции, державной автоинспекции, іншие службы. Вы удельники? Как? Давай мы поговорим с женщиной. Ой, добрый день. Добрый день, як вас зовут? Вероніка. А дітей як? По-розуму. Раз, два, три, 4. У мене 5. Зараз 5 так само. І зараз 5, а бігає. я тільки 4 налічив. Ну, 5 бігає, так. Великая. Ну, видать, ви всією сім'єю вийшли. А маль що? А маль що? Батьки нема? Так, і ще одного хлопця. І ще одну. І ще одна. Ну, так ви лічите, що дітям варто тут бувати? Так. Їм ліпше святочне ураження. Дітей? Так. Ну, Хто ще каже, що подросли, з дитинства пам'ятаємо мітинг, біло-червоно-білі стяги і святочний настрой. Подобається їм. Можна я спитаю, як тебе зовуть? Глеб. Глеб, тобі подобається? Так. А що тобі подобається? Тут все, ну, бело-червоно-белое, по-белорусски. И шмат разных речей. Все белорусское, ну, шмат людей. А хто тобі так добре навчив білоруську говорити, мама? Мама, дед, ну, мама, дед. Мама і дед. Який ти раз? Перший, другий, третій? Нації. А я их не лечил. Много? Ага. Ну, із такого ось... Восьмий. З вазочка? Напевно.
Не пам'ятаю. Ось. Так, а що це за така патріотична сім'я цікава? Чим ви займаєтеся? Розкажіть, хто ваш? Ну, в принципі, ми всі історики. Історики. Так. А де працюєте? Кримінальне питання. Кримінальне питання, значить, без відказу. Ну, дякую вам велике, вельми приємно було з вами поговорити. Доброго вам свята. Доброго вас так само, зі святом. І всьому білоруському народу. Так, з Днем Незалежності, з Днем волі. Дякую, дякую велике. А ви довольні? Добре. Добрый день. Пасля? Ага. Ви так цепляєтеся, а на праці завсюди ганяються. Я ведаю, можете не казати. Так. Жанчина захвалювалася, що на праці будуть неприємності після такого. Я сподіваюся, не будуть. Сподіваюся, що я у них керівництво в школі ці зрозуміють, що не варто карати за день, за уділ у Дні Незалежності, Дні волі, для всіх. А людського докладно не покарають керівництво за уділ сьогоднішній. Так це теперішня розмовцю фермера. Я забыл ваше прозвище, пробачте. Матусевича. А чому я трошки перебив? А чому ви не покараєте? Самі себе не будете карати? Ви на себе працюєте? Сам себе не покараю, але... Чиновники. Чиновники, я ж теж залежу. Есть кому вас покарать? Ну, не только покарать, могут так меня прижать, еще не... Ну, за удел у шести? Не, я думаю, что такого не будет. Такого не будет. Скажите, это ваш свідомий, конечно... Да, запомнить. Это ваш свідомий удел у шести, зрозуміло. Ви приїхали сюди, как нечто продемонстрировать. Что? Ну, я бы не сказал, хоть поудельничать, потому что с каждым годом нас становится меньше. Хотя большинство молодых, як сьогодні Мазинський зауважив, да, старі відходять, бо з'являється більше молодих, но маловато, трошки маловато, хоч би своим уделом повеличить, да. И отдать повагу этой годовине вообще. Мы скоро будем означать и 100 годов. Уже не скоро. Скажите, вот вы в Вёсці, як там люди, скажем, цікавляться політикою, подіями в Білорусі? Ну, видите, я в такой Вёсці живу, что люди, Вёска вымерла. Дома стоят, но приезжают горожане. Людей, які жили в этой Вёсці, уже немає. Не засталося вообще. Так нема з ким обміркувати? Ну, есть приезжать в выходные, поговоришь. Нехто убачить у нас сьогодні по телебаченню, видите, белорусское телебачення тільки зробить такую картинку, что, ну, собралась невеличкая кучка людей вообще. Вот, и мне кто-нибудь попытает, ведут, что я удельничаю в этот, и попытается, я скажу, ну, картинка это одна справа, а бачу больше людей. Ну, а вот вы сказали, что мало приходять, скажем, в Менську, то а в інших містах всім не приходять, бо не дають дозволу. Ось, це що, нека апатія у громадстві, ці страх, ці що, як ви твої? Что страха велика тут нема. У нас все-таки улады, ну, живем в такой кривавой диктатуре вообще. Это люди не стомились и некая апатия. Ну, вот Жанчинка перед вами сказала, что ой, не питайте, где я працую. Да? Ну, если она працует... Есть крышечку. Да, это я разумею, да. Если в школе где-нибудь, в державной установе где-нибудь працевать, там могут попытаться вообще, если она педагогом или наставницей, то это нема питания вообще. В этом сенсе мне легче вообще. Хотя я сказал, что если я тут что-нибудь зараблю такое антизаконное, то попади мне. Вы ничего не робите. Скажите, вы человек самостойный, вы маете свой бизнес, свою справу. Что вы думаете про будущее? И своей справы, и своей краины, и своих нащадков. Як вы думаете, будет складываться это будущее? Я думаю, что в нашей Беларуси будущее есть все-таки. Единственное, что я хочу дожить до той поры, когда вот бело-червоный он будет наш официальный, наш будет державный.
Ездит за мяжой, до речі, недавно вернувся за мяжи вообще. І я видите, я трошки відчуваю неокрейомку, тому що я представляю, ну я не люблю этот флаг, а вот этот флаг на нашей месте. Ранее я ходил с значком червоно-белым вот, по этой замяжи. У нас в Беларуси такую могут не ведать. На Заходе делают. Будущее есть. Я думаю, что будущее еще. Ну, ось сьогодні будуть вибори президентські. Що, возникають ці вибори? Нічого з ними, чи уділ, чи не уділ, чи бойкот? Не, я завсёды бываю на этих митингах, потом, когда подводят выники вообще. Я на одни выборы я завсёды ходил. І показує Радіо Свобода, Малиновський. Наша камера усталявана на кинотеатра «Костричник» у Менску. Это место сбору традиционной акции на День воли. Традиционной оппозиционной акции на День воли. Мы бачим, что на эту хвилину, за 7 хвилин после початку збору уже собралося некалькі сотень чоловік, шмат біло-червоно-білих стягов, українських стягов, шмат лозунгів і транспарантів. Люди вже вигукують «Живе Білорусь», співають пісню «Погоню». Ось, надвор'я добре, тепло, хоч крихочку пахмурно. Ось, шмат знайомих тварів я тут бачу на пляцовці біля кінотеатру «Костричник», політики, молодіві активісти, але вельми шмат молоді, я б сказав. Неглядячи на те, що були в некоторих побоях, године буде малая явка, виглядає, що не тільки тут пенсіонери, але шмат молоді, студентів, ну і активістів демонструвати своє ставлення до національного білоруського свята, а так само продемонструвати солідарність з Україною, бо це одна з тем заявленої акції. Але перш пізніше хочемо поговорити з удільниками, з організаторами этой сьогоднішнього свята, ось у приватності з Олексієм Янукевичем, але перш за все я хотів покликати до мене вельми погоня. Я поки що тільки прийшов і не ведаю, як буде це все далі, але те, що збирається тут шмат людей, це вже мене радує. Ось, справді, ми заснували наше Іркутське товариство білорусів в 1996 году и у хуткости заставали молодежный клуб «Крывичи». И одной из наших головных булометов это вывучение исторической спадщины нашего белорусского народа. И тому такая подея, как обвящение Белорусской Народной Республики, для нас это вельми значная подея. И мы завжди в Иркутску ладили вечерины историчные, присвяченные этой дате. Вот. И тому я, безумовно, коли упершиню так отрималося, что я за довгий час приехал в Беларусь, якраз у этот час. Ну и тому, безумовно, я вирішив, що мені обов'язково треба прийти на це мероприятие, на це свято. Віншуємо вас зі святом. Дякую. Скажіть, як там живуть російські білоруси у Сибірі? Як вони зараз відчувають, ну, в умовах певної, я б сказав, такої національної нетерпимості відносно українців в цій війні, як розпочалася? Чи нема, скажімо, агресивного ставлення до інших іншородців? Ведаеце, трохи з'явілася. Вось, сапраўды, гэта, безумоўна, не основная маса, але ёсць такія радыкальныя нацыяналістычныя об'єднання, які починають уже ставитися до всього такого проявлення національного патріотизму у білорусів, або тим більше українців, вороже, так доволі вороже. І навіть мені вже здарення, коли ми розмовляючи між собою на білоруській мові, визивають такі некі негативні реакції від жихарів молодьових таких ось города Іркутську. Але все ж таки в основному нас вже всі шмат ведають, що ми культурна діаспора, що ми проводимо такі годні свята. І, в принципі, більшість жихарів Іркутська ставиться становче до нас. Ну, а якось білоруси Іркутська ставляться до українців, ці є прояви солідарності тут, на этой пляцовці. Ви ведаєте, що ось одну з активісток у Сибірі українських зеленкою облили недавно? Я про гэта не чуў нічога, на жаль, але насамрэч у нас ёсць таксама ў Іркутску і украінскі цэнтр. Правда, яны зараз трошки зацішыліся, амаль што не праводзяць ніякай працы. Ось, але мы падтрымліваем з імі добрыя стасункі, і калі было свята горада ў 2014 годзе, у пачатку чэрвеня, то са мной раіліся нават украінцы, ці трэба ім ісці з жовта-блакітным сцягам у дзень горада па вуліцах прыняць удзел
у шэсці. Я ім раю, што трэба прыняць удзел абавязкова, калі што мы падтрымаем. Яны таксама, яны, правда, сабралі мала людзей, але ўсё роўна яны знайшлі у сябе моц, каб прайсціся у агульны калодзін сярод іншых нацыянальна-культурных аб'яднанняў. Ну і ваше пажаданне, ваше віншаванне да іншых беларусаў, да беларусаў, якія жывуць на сваёй бацькаўшчыне, ад беларусаў дыяспары. Ведаеце, для мяне здаецца, мы там у Иркутску живем, для нас самое галоўнае гэта вывучаць нашу гістарычную спадчыну і вывучаць і размаўляць на роднай беларускай мове, таму што гэта гэта наша адметнасць, гэта самае галоўнае. Таму я, дарэчы, таксама збіраюся тут, замаўляў нават плакат, што беларуская мова адзіная дзяржаўная мова. І вось мне хацелася б сказаць усім беларусам, якія жывуць у Беларусі, вывучаць нашу родную беларускую мову і як мага больш паказваць нашу адметнасць, бо ў нас вельмі вялікая цудоўная гістарычная спадчына, і яе трэба ведаць, яе трэба даводзіць. Вось мы там у Иркутску гэта робім, нас ведаюць, мы праводзім розныя мерапрыемствы і святы і гэтак далей. Я думаю, што і тут у Беларусі гэта таксама можа быць адным з такіх нацыянальных каштоўнасцей, якіх трэба падтрымваць і развіваць. Дякую вялікі. Олег Рудаков быў з намі ў жывым эфіры Радыё Свабода. А зараз у нас ёсць магчымасць паглядзець на гэты плакат, які хоча і будзе трымаць цягам гэтага шэсця Олег Рудаков. Вось. Так, сімпатычны плакат, і мы бачым Лёніка Геніка Лойку, які напісаў гэты плакат, і які будзе, які ёсць такім вялікім змагаром за беларускую мову, за тое, каб яна была ў школьніцтве. Каб яна была развівалася ў школьніцтве, ён праводзіў пікеты з паналагічным плакатам каля школы, дзе вучацца яго дзеці, і быў за гэта затрыманы і быў пакараны судом. На одну хвіліну сёння. Ну, са святам, па-першае, і скажыце, што канцэрваць, апрача таго, што трэба берагчы беларускую мову? Самая галоўная беларуская мова, я на гэтым толькі засяроджваюся. Гэта мы падрыхтавалі для сябра з Сібіры. Самае галоўнае нам, я лічу, гэта... А свята 25 сакавіка, не дзень незалежнасці, дзень волі. Так, гэта і ёсць. Мы кожны дзень не можам насіць сцяг, там, вот такія лёзы, а беларускую мову можам насіць. Так што гэта вот самы такі шчыры атрыбут беларушчыны, беларуская мова. Дякую вам, вялікі Генік, яшчэ мы пабачымся, яшчэ будзем магчымасць падчас трансляцыі. А зараз я хацеў бы падысці да старшыні Беларускага народнага фронту Алексея Микевича. Ён заяўнік сённяшняй акцыі. Ну, скажыце, калі ласка, Алексей, па-першае, са святам вас вітаю. Дякую, узаемна. Скажыце, вашыя перамовы з уладамі скончыліся тым, што быў перанесены час на 15 гадзін замест 18. Акцыя крыху зрушылася па часе. Не чакаеце вы, што гэта горш будзе? Натуральна, гэта не вельмі зручна, але мы бачым, што людзі сабраліся. Ужо бачна, што людзі ёсць, і гэта самае галоўнае. То бок акцыя атрымалася. Ужо зараз можна сказаць, што людзі прыйшлі. І гэта самае галоўнае, і дзякуй Богу. Хаця, натуральна, калі б час не быў сунуты, мы перакананыя, тут яшчэ было больш людзей. Ведаеце, вот в Мінску все-таки улады дазволілі, то людзі прыйшлі, але па рэгіёнах фактычна нідзе забаранілі. Як гэта можна патлумачыць, як вы сабе тлумачыце? Людзі імкнуцца працягваць улады, выбачаюся, імкнуцца трымаць людзей і грамадства пад кантролем. І ў Мінску, у тым ліку і дзеля міжнароднай супольнасці, важна ім паказаць, што вот, ну, бачыце, мы тут дазваляем нешта, і можа быць такі сігнал ускосны Пуціну, накіраваць, што вот паглядзіце, ёсць тут у нас нацыяналісты больш горшыя за Лукашенко. Але пры гэтым улады абсалютна не збіраюцца выпускаць з-пад кантролю всю сітуацыю ў краіне, і гэта вельмі яснае пасланне. І перанос часу святкавання на менш зручны ў Мінску і забарона ў рэгіёнах. Скажите, якія асноўныя мэты? Вось я бачу тут, апрача беларускіх нацыянальных сцягаў і украінскія сцягі еўразвязу, плакаты. Это не толькі акцыя да Дня незалежнасці, але яшчэ і акцыя салідарнасці? Безумоўна, безумоўна. Гэта акцыя абароны беларускай незалежнасці і акцыя салідарнасці з Украінай. Таму што у беларускай і украінскай незалежнасці вораг адзін, гэта крамлёўскі імперыялізм. Сёння украінцы плоцяць вельмі вялікую цану за тое, што яны змагаюцца, абараняючы сваю незалежнасць, сваё права.
самім вызначаць свой лёс, і натуральна салідарнасць у гэтым пытанні з народам Украіны сёння прысутнічае, гэта ёсць адной з асноўных тэмаў акцыі. Няма нікога гасцей з Украіны ці з іншых дзяржаў? Мы былі в акцыі з украінцамі, яны сёння ў Кіеве, некаторыя ладзяць акцыю салідарнасці і падтрымкі беларусам, аднак у іх хапае сваіх справаў, і гэта цалкам зразумела, то бок мы ні ў якім разе не крыўдзімся. Яны вырашылі, што яны праявяць салідарнасць праз тое, што ў Кіеве сёння адбудзецца акцыя. Ну і так коротко, значит, от 16 выходим 6. Так, 6 рушыць о 16 гадзіне по вуліцы Сурганова у бок плошчы Дружбы народаў. Ну, што тычыцца мітынгу, мы будзем абмяркоўваць, магчыма, у нейкім скарочаным фармаце пройдзе мітынг сёння, таму што, ну, як вы ведаеце, у гуртоў, якія пленавалі выступаць, троху памянялася сітуацыя, яны на сённяшні момант не будуць мець магчымасці выступіць, ну і ў адпаведнасці з гэтым мы будзем карэктаваць пляны па мітынгу. Магчыма, будзе вельмі кароткі мітынг. Так фактычна ніякіх нечаканасцей, ніякіх, чаго вы планавалі ад пачатку, нейкага там аздаблення больш святочнага не атрымаецца, все будзе вельмі традыцыйна. Ну, я не лічу, што традыцыйна гэта кепска. Наадварот, з'яўляемся прыхільнікамі традыцыі, у тым ліку якраз 25 сакавіка гэта традыцыя беларускай дзяржаўнасці, і традыцыйна мы яе адзначаем. Дзякую вам вялікі, са святам яшчэ раз. Са святам. Ну а мы працягнем нашыя гутаркі, працягнем знаёміцца з людзьмі, сустракацца з людзьмі, якія, давайте мы паглядзім, якія ёсць транспаранты, сцягі. Заўважана, што людзі у вышыванках многія апрануты, многія трымаюць балёнікі з пагон, маленькія бела-чырвоныя цяжкі. Ну і можам зараз пабачыць вялікую колькасць транспарантаў. Што за бульба без укропа? Гэта, значыцца, такі як бы транспарант украінцаў і беларусаў. Годзем леціў па няверці, гейда сонца, гейда зор. Янка купала Беларусь, Европу, мы европейцы. Ну, як бачым, арганізатары попросілі удзельнікаў не прыносіць на акцыю не летась кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вот. А такіх і няма, скажем, больш пазітыўныя. Крым Украіне, шчасце у Крым краіне. Яшчэ адзін такі транспарант, які таксама падтрымлівае украінскую тэматыку. На гэтым мітынгу транспарант «Што за бульба без укропа» і у прыгожай вышыванцы, і пагутарыць з ім, калі ён не супраць будзе. Добрый день. Скажите, калі ласка, со святом вас. Як вас зовут? Меня зовут Валерий Калиновский, мы радио «Свобода», ведем трансляцию. Леонид Кулаков, Европейская Беларусь. Компания Европейская Беларусь. Слуцкая. Слуцкая? Так само. Вы пришли, апрача того, что выказать а ваши, вот вы в Слуцком районе? Ясминска. Ясминска, да? А ваши соседи, знакомые, кола людей, як это? Шмат поддерживает Россию. Меня называют бандерасом, фашистом. Чему? Беларуси, раптом, инша... Работает. Не они пришли на землю России, а Россия пришла на... Ці може погрожать Беларуси подобное, что творится на Донбассе? Думаю, да. Думаю, да, потому что сейчас идет усиленная пропаганда российская плюс супроть Беларуси. Именно не сподобается наш кашкашули, вышиванки. Идет усиленная борьба за мозги белорусов, как бы они перешли на российский бок. Дякую вам вялікі за святам. У нас яшчэ ёсць магчымасць паглядзець, можа, новы з'явіліся якія дадатковыя плакаты. 6 пачнецца хвілін. Таму мы працягнем з кім-небудзь яшчэ размаўляць з рознымі цікавымі людзьмі, якія прыйшлі сюды. Ось. Кашталанов стоят вельмі цікавыя людзі. Ага. Ну так мне што ёсць такія Лукомскі і Кашталанаў, дзе яны, дарэчы, прадстаўнікі палка спецназу Не полк спецназу, уже
А полкамону, да. Ну, ёсць, конечно. Я гэта адразу мусіў бы сказаць, што тут ёсць міліцыя, ёсць сапёры унутраных войск, ёсць мінёры, ёсць хуткая дапамога, так сказаць, улады падрыхтаваліся да таго, каб сустрэць апазіцыю належным чынам. Я тут бачу нават кіраўніка палка ОМОНу, Менскага ОМОНу, які затрымліваў мяне 9 траўня, калі пачынаўся чэмпіянат свету у Беларусі. Так што увагай не абдзеленая гэтая акцыя міліцейская. Ну, гэта традыцыйна, гэта якраз сумнявацца ў гэтым і не даводзілася. Я зараз хочу попросіць на інтэрв'ю маладого чалавека, які прыйшоў на гэтую акцію у бело-червоно-белым шалику и желто-блакитным сям. Ну, як вас зовут? Егор. Егор, скажите, вы студент, школьник? Нет, я работаю. Вы працуете, а кем, где? Плиточником, частной организации. Ну, скажите, вот вы пришли для чего, и кто вас покликал, откуда вы доведались? Доведался с интернета, с групп белорусских, но решил поддержать как нас, так и братьев украинцев. А где вы взяли всех украинцев? У меня друг с Харькова. К нему ездил праздновать Новый год, там купил. Вот в Харькове что вы бачили? Какая там атмосфера? Вас что-нибудь удивило? Очень классный народ. Очень удивило то, что нет милиции на каких-то праздниках. Нигде, никого, все культурно, все красиво. Нема там фашистов? Нет, и бандеровцев тоже. Скажите, ну а вы ведаете, что такое 25 сакавика, что это за день, что отбылось? Да, Белорусская Народная Республика. Что там она приняла? Вот это не помню точно. Она объяснила свою незалежность. Незалежность, ну, день створения, так сказать. Да. Долго она изнавала? Не очень. Скажите, с каким годе вы школу закончили? В 10-м, по-моему. Что-нибудь вам говорили в школе про Белорусскую Народную Республику? Маловато. Не, амаль ничего. Ничего не дали. А про что больше говорили? Ну, больше писателей, так, более-менее там и то. Ну так, как сказать, по вершкам. А як вашим осяродку молодь цікавится политикой, тем, что отбывается в Беларуси, Украине, в России? 50 на 50, в основном все совсем пофиг всем. И некоторые, к сожалению, за Россию большинство. Большинство? А як вы с ними контактуете, не сваритесь? Не разговариваем на эту тему. С теми, кто смотрит телевизор много, не о чем говорить, не считаю. Дякую вам велике. Сосятам. Представники старейшего поколения и молодейшие кажут, что, конечно, белорусы у великой ступени находятся под уплывом российских телеканалов. Ну, щиро кажучи, я стараюсь сам позбегать глядеть эти телеканалы. Я не напружу. Есть інші альтернативні сродки масової інформації, у тим ліку і телевізійне, і в тим ліку Радіо Свобода. Сайт Радіо Свободи, що я закликаю вас глядіти нашу, в першу чергу, наш сайт і наші телетрансляції, які час від часу бувають на сайті Радіо Свобода. На тим боку ми чуємо, люди запіяли пісню. Это, знаете, Ляпис Трубецкой. Одна из песен, популярных песен гурту Ляпис Трубецкий. Молодь любит сапраўды гэтыя песни. И это уже не первый раз, когда на таких акциях, апрача погони, мы выйдем шильными родами и гучать песни из участных гуртов, тем лику Ляписа Трубецкого. Быки скачут по краине, топчут рушники, копытами в глине скачут по дворах, отчиняют хаты, кто не поховался, будет виноваты. Эти быки мают свою правду, им не
Мы можем зауважить, что песни вельми организованная группа спевая молоді. Яны раздали. Сонечка мне подарил Павел Беловус, директор арт-сядзібы Менской. Які ваші секрети, що ще цікавого? Ваша суполка, это ваши активисты, сябры? А это просто люди подхопили. Адмыслова вось падрыхтавалі такі спеўнік з 5 песень. Тут і грай таго ж Михалка, і пагоня Богдановича, і наш сцяг Никляева, 5 песен. І прапануем людям вось разам сёння спяваць і раздалі ўсім, хто гэтай спеўнікі. Ну вось першая спроба, здаецца, атрымалася. Плюс товарі такую паштовачку, няхай жыве сайту Інтэкспрэс. І ён вось дазволіў нам растыражаваць гэты скан. І мы таксама вось такія зрабілі паштовачкі, усім іх дорым, так бы мовіць, ну, каб пацвердзіць, што это все ж таки звязана з Беларускай Народнай Рэспублікай, з гісторыяй. Таму вось гэта адна з нашых ініцыятыў. Плюс мы яшчэ прынеслі стужкі, ўжо ўсе іх разабралі, якія у нас былі. Таму вось такія. Ну і файна, што іх людзі падтрымліваюць. Видите, довольно шмат молоді зараз тут собралася. Я б сказав би, більшість людей. Не працює все ж таки студентство, там школяры, і ну і файна. І ми там великую працю проводили в інтернеті, закликали, каб люди, каб молодь приходила, там каб робили селфі, постили у Інстаграм, додавали хештег 25 сакавіка. До речі, усіх, хто не прийшов, хто сочить, хто хоче повіншувати один одного, ми закликаємо гэта активно робити у своїх социальных сетках и додавать хэштег 25 сакавіка, ну, каб больше людей бачили, что все ж таки сегодня у нас свято. Старейшие, скажем так, генерация удельников этой акции, скажем, политики, заявники, яны хочуць провести это в традиционном ключе, яны лезут, что это не в этом ничего такого уже кепского нема, что традиционно бывается акция, а вы, например, и вот люди, які веселей, каб было цікавей приходить на мерапрыемства, как люди, які приходили